Хм. Виглядає устойліво вже. Так, мені подається уже нормально. Вибачаюся за затримку. Так, чульно. Сподіваюся, все добре. Гук есть. Цудовно, я тут. Чим ми сьогодні займаємося? У нас перемогла Zero Escape, Zero Time Dilemma. Гэта целая серія гулін. Деталей я больше не скажу, бо літаральна просто распавядаю, што ведаю. Канкрэтна гэтая частка. Яе я бачыў толькі скріншоты ў стыме. У яе ёсць... Яна выглядае вельмі нагадвае фільм «Піла». Калі вы бачылі гэта такі трылер. Вось, з забойствамі. І, можна сказаць, нават хоррор, але такое, з нацяжкай. Дык вось. Што будзем рабіць? Будзем праходзіць яе. Сёння я буду стрыміць прыкладна 2,5, можа 3 гадзіны і паспрабуем забрацца як да мага далей. Не ўпэўнены, ці спатрэбіцца мне аўтаматычны перакладчык, залежыць ад такой, як з мовай будзе, калі што я паспрабуем скарыстацца. І пакуль што ў мяне Google Lens, але ёсць там варыянцік, каб гэта спрасціць яшчэ. Поехали. Hey, open up! Who would do this? Shit. What's wrong with you? Someone's one-night mistake? A mistake? Maybe Diana's. This isn't the time for jokes. Let me guess. That helmet can't come off, can it? So creepy. I don't want it near me. Where the hell did this thing come from? Forget it. Shouldn't we be trying to get out of here? Impossible. This is a confinement room. The bar's only open from the other side. Nothing to do but ask whoever did this to let us out. The mastermind's right there. That kid locked us up. So he was the one who put these on us? Мне цікаво, ці є магчымасць... Ну, я літаральная катсцена. Мне падаецца, не будзе магчымасці, як у... It wasn't me. It talks! Don't you think? There are moments when a single snail can make a world go extinct. Go extinct? What the hell are you going on about? Who are you? I'm sure you can determine that eventually. Why are you doing this? I require all of you to take part in a game. A game? With the fate of you, me, and the human race in the balance. Fuck that! Let's get started, shall we? Beneath my foot, there's a coin. One side of it is red, while the other side is blue. Which side of the coin is facing up? Make a guess. However, you only get one chance. Do we get something if we get it right? Your freedom. I promise that I will release all of you. And what if we're wrong? You all lose. You'll have to stay in the game until at least 6 of you are dead. What? Let's go with blue. It's red. Right, red. It's gotta be red. 50-50 chance. The odds for each are the same.
Then we should vote. Wait! I can't believe you guys. Akane's right. You just going to do what he says? What do you think, Carlos? You are the leader of this group. Не ведаю, I ці will могу я take your припинити. decision as everyone's final answer. Давайте я What are you попробую. talking about? Ні, у мене немає навіть I'll let можливості Carlos припинити це. choose. Pick red. О, цудоўна. Я не ведаю, што я магу прыпыняцца, у нас ёсць лог нават размовы. Ці ёсць магчымасць, яно літаральна, гэта цудоўна, што яна ідзе як катсцэна, вось як катсцэна можна як кіно глядзець, гэта цудоўненька. Але ці ёсць магчымасць гэта па кроках, як у звычайнай кіп-тэкст? Не. Курсор. Ага. Я пакін... Не, такой налады выглядае, што няма. На жаль. Я б ожидаў, гэта бы як бы у звычайнай візуальнай навелі было бы па кроках можна было глядзець, але у мяне ёсць яшчэ... Што такое статус? Ага. 3 каманд. Добра, гэта мне падаецца трошки спойлер нават. Я зараз... Не, пакінем. Тут нешта яшчэ свае моманты ёсць гульнёвыя. Смок, гэта аніме-піла выглядае па скриншотах, выглядае літаральна аніме-піла. Але ёсць моманты па тыпу, я так разумею, што ёсць шмат канцовак. То бок ідэя ў тым, што падзеі могуць змяняцца у залежнасці ад таго, каго забіваюць, каго не. Не ведаю, наколькі гэта глыбока, бо больш я сам не ведаю. Аператару вельмі падабаюцца буйныя планы. Ну так, трошечки. Ну і больш таго, што бачна, што асноўная праца была ўкладзена ў персанажа і ў выгляд персанажа, чым, напрыклад, на сцены. Мне падаецца, там проста вельмі простенькія бэкграунды. Вельмі глыбока. Окей. То бок, літаральна ўсё ўплывае. Добра, гэта цудоўна. Такую гульню цудоўна прайсці некалькі разоў. Давайте я зараз тых, хто прапусціў, магчыма, зараз самы пачатак, і хутчэй за ўсё, можа, гульня будзе ісці ў такім жа тэмпе далей. Мы без кантэксту, без нічога, мы адразу з'яўляемся, нас цэлы набор персанажаў. Я не ведаю, дзе ці ёсць такое, што дзесьці ёсць мой персанаж дакладна, ці існуе такое ўвогуле. Нам не прадстаўляюць нікога, мы апынуліся дзесьці у там Невада, нешта там даследчы нейкі цэнтр, мне так падаецца. І так, зразумеў, гэта аніме Until Dawn, але не ведаю, ці гэта гульня выйшла наперш за звышзгаданую. Я не ўпэўнены, я не глядзеў дату выхада, мне падаецца, яна не той, каб зусім старая, вось гэтая. І яна можа быць пасля Until Dawn. Ага, яна перад Until Dawn выйшла. Добра. Until Dawn, скажу, вельмі кінематографічна добра, але не ведаю, мне... Я прайшоў, можа, 2-3 разы, каб пабачыць розныя варыянты, але насамрэч яны не той, каб шмат змяняліся у мяне праходжанні. Нават калі я спрабаваў нешта кудысьці ў бок пайсці. 2016. Добра, мне падаецца Until Dawn 17 якраз. Прыкладна. 18 нават. Ну нічого. Так вось, мы з'яўляемся ў гэтых пакоях, у нас ёсць галоўныя персонажы, якія апынуліся ў нейкіх клетках, у гэтым на ваенная база альбо нешта такое. Ёсць адзін маленькі хлопчык, у якога на галаве апранута нейкая халера, шлем у выглядзе са смайлом. І тут з'яўляецца чумны доктар і прапануе ім гульню наступную. Ён падкідвае манетку і прапануе ім здагадацца, ім усім зрабіць здагадку, што які бок выпаў. Калі яны здагадаюцца правільна, то іх усіх выпусціць. Калі яны здагадаюцца неправільна, то яны ўсе павінны будуць працягваць гуляць у гульню з-за таго, што у нас мы разумеем, што павінна развівацца гісторыя далей, хутчэй за ўсё здагадаюцца яны няправільна, інакш гэта будзе канец гісторыя. Цікава, калі яны дадуць такі варыянт, тыпу, яны выбралі правільна, ўсё, паехалі, ўсё нормально, добрая канцоўка. It's blue. So what do you say, Carlos? No, Carlos! Don't answer him! Калі здагадацца, то гульня прям скончыцца? Воу, гэта круто. Time to choose, Carlos. You are that solitary snail. The fate of the world rests on your decision. Блін, цудоўна.
У мяне будзе ну хутчэй за ўсё у мяне будзе абмежаваны час, каб абраць, так? Блін, я б жадаў... Я магу пачакаць, так? Я магу пачакаць. Давайте, чатка, паняслася. Я ожидаю этого. Не, давайте я апытаночку рабіць не буду, гэта складана і доўга. Пішыце ў чатку, што лічыце. Сіні. Тры варыянты за сіні пакуль. Хтосьці з чырвоным? Хто жадае чырвоны? Пішыце ў чатку. Ваши варыянты. Пакуль бачу толькі сіні. Добра, спынемся на сінім. It's blue. Правильно? So, who was it who said it was red again? Well done, Carlos. Are you some kind of clairvoyant? It was just luck. I had a 50% chance. It's not too hard to get it right. Hey, hold on a sec. Okay, sure, you lucked out with your guess. But what if you had gotten it wrong? What does it matter? Everything worked out fine. So, are you going to make good on our deal? Fear not. I'm a fair person. I promised to release you, and I shall. Он погоджается с тем, что он выпустит нас. I apologize, but you must all sleep. Sleep. Спать? When next you win, you will have forgotten everything that just happened. Угу, наступний раз, коли ви Why would we опинитеся тут, forget? ви забудете все, що тут відбулося. Pleasant dreams. Некий раз він вирубає усіх, і він сказав, що ви усі забудетеся на те, що тут відбулося. I know. You're... Він сказав, опошній момент він сказав, що я ведаю, хто ти. І не скончив фразу на этом. Вау, это уже цікаво. Пайов. Блін, куди все йде? Гульня скончилася, пішли басейн будувати. Почекай, давайте порозбираємося ще. Події протягуються. Hey, hold on. Why are we outside? I have no clue. When I woke up, we were on the ground over there. Huh? І не обудилися тут What is дзвонку. it? І не розуміють, що відбувається. All have something attached to our left wrists? Huh. I suppose we might have. Coin. Huh? Я не узгадують. Nothing. I just saw an image of a coin. Трошечки, ну трошечки узгадують. Конечно, про It was монету. flipped. І то, що у їх на руках була нейка прилада. Come to think of it. Damn, I can't remember anything. Me neither. Neither can I. It somehow feels like Угу. I У їх was усі, dead во усіх with є someone, трошечки відчування того, що but тільки що відбулося, але знову ж немає ніякого контексту у нас. Kind of bet. Did we all forget what happened? Hey, Hmm. could I ask all of you something? Who is this kid? Інтригуючий початок, інтригуючий. Это одна из концовок. Ага. Это литеральная концовка.
Але ми не даведаліся ні халери пра гульню, то бок нам трэба загадацца неправільна. Ну, хлопец выглядае як диджей дабстепер. Нешта такое, так. Як ён? Ёсць жа японец, альбо не японец, які рабіў Нір Аўтомата і Нір Рэплікант, і вось гэта ўсю серыю. Я забыўся, як яго імя. Ён жа звычайна ў масцы ходзіць, і яна даволі нагадвае гэтага малога. Плюс-мінус. Ён абяцаў, што адпусціць. Сапраўды, у мяне ніякай праблемы няма. Добра, зараз нам трэба канцоўка. CQD. Там нешта прамелькавала такое скарачэнне. Першая канцоўка. Добра, у нас есть уже одна канцоўка. Давайте захаваемся. Назад. Зараз у нас мы абіраем, за кім мы будем назіраць у першую чаргу гісторыю персонажа. О, блин, не, пачакай. Я не тое жадаў, мне малы гэты выпаў. Так, кожны малюнак. Гэта кавалак гісторыі. Толькі адзін зараз даступны нам, але больш адчыняцца, калі на працягу гісторыі. Абірайце любы адчынены фрагмент, каб працягнуць гісторыю. Калі вы не ведаеце, як нешта кіраваць гульнёй, тут пытальнічак ёсць. Добра. Яно прапануе мне ну, я буду мышкай кантраляваць. Персонажаў колькі у нас? 3 персонажы ёсць. Каманда C, каманда Q і CQD, вось гэта скарачэнне. Давайте. Вось у нас ёсць скарачэнне гісторыі для ўсіх 3 каманд. Які кавалак гісторыі я магу адчыніць? Вось гэты момант, зразумеў. Давайте за гэтага хлопца. А потым яны ўсе памерлі ў пустэльні і іх з'елі змеі. Мне падаецца, прыкладна такі павінен быць канчатак. Я так разумею, вось гэты кавалак і ёсць у момант, калі мы абіралі. Ну, вось катсцэна ў пачатку, момант, калі мы абралі наш выбар і перамога. І вось мы выбраліся CQD, канцоўка першая. Паехалі, давайте за гэтага хлопца, за якога нам далі ўпершыню каманда C, вось гэты. Паглядзім. Ой, а як? Што я павінен тут націснуць? Скочым сюды, абіраем іншае. За диск C, диск D і чамусьці диск Q. Можна прапускаць на... цудоўна, можна паскорыць. Мы абралі якую? Мы сінюю абралі. Берем чырвоную. It's red. Галасаванне? Дык мы ўжо ведаем, што адбудзецца. See? Told you it was blue. Carlos, you asshole! You got it wrong! Carlos. What were you thinking? Hey, wait a second. Carlos isn't the one to be blamed for all this. Right. The person who started it is. І хто пачаў усё гэта? So, what now? You should know already. You were wrong, so the game continues. Until 6 people are dead, huh? At least 6. It's possible there may be more than that. 6 чалавек, а колькі іх усяго? Я, конечно, не палічыў іх дагэтуль. Ён сказаў, што па правілах гульні 6 чалавек павінны загінуць. Hurry and get this over with then. Before you begin, I want all of you to go to sleep. Перед тым, як мы працягнем, трэба, каб вы ўсе трапілі ў сон. You will have forgotten everything. Вы забудзецеся аб усім, што здарылася тут. But why? There's no point in telling you now. You won't remember anything. Pleasant dreams.
Нема варыятыўнасці, Рэган, ты маеш на ўвазе, можа трапіць па-рознаму манетку ўпасці? Я так разумею, што не, тое, яке нападае, фіксавана, але наш выбар можна змяняць. І мы будзем па галінкам потым хадзіць. А, кожны раз рознае. Не, нас вяртаюць канкрэтна ў момант не калі ён падкідвае, і там нешта змяняецца, а именно... Понеслася. Трошки голосна, калі вам заголосно будзе гаварыць, я патчэ роблю. Шабака, але я там неяк з... Нет, блін, перешкаджаю трошки этому. Шабака там виглядав трохи як привід. Так, наше ім'я Карлос. Ми загадаю персонажа зараз будемо. Akane. Bastard! What the hell's going on? You brought all of us here! No! It's not me! Then what the fuck is that stupid thing on your head? Let it go, Eric. No need to take it all out on the kid. Mira? I wonder what this is. Ugh. Give it up, Diana. It's better that you don't force it off. Why do you say that? You should listen to her. I get the feeling she's seen it before. Bracelet. That's what it was called a year ago. Right, Akane? Год тому. Чекайте-ка. Зараз чатка. Пропоную гэтага гістарыка з'есці першым. Неблагая ідэя. Крупныя планы, мільёны крупных планаў. Рэжысёр Стывен Спілберг. Трошкі ё такое. Але зноў жа, як я сказаў, заўважце, я наколькі стыль японцаў, карацей. Тое, што не важна рабіць, забіваць увогуле поўнасцю на тое, каб адпрацаваць гэта, вось паглядзіце на гэтае, на гэтую просто калону, гэта, як яны? Цягліцы. Не, блин, які цягліцы? Цэглы, вось. Які цягліцы, блин. Цэглы. Іх якасць, і вось можна сказаць, што яны забілі, персонажаны прамалявалі, добраненька зрабілі мадэлькі, але на ўсё астатняе яны просто забілі. Так, уяўляем музыканатца, магчыма. Зараз тое, што было ў катсцэне. Мы апынуліся дзесьці, насколькі прыкладна я палічыў 4-5 нас чалавек. Каманда С, я так разумею, тут уся каманда С будзе. Астатніх я не бачыў. Можа, там яшчэ пераблытана. У нас нават ёсць жа інфармацыя. Не, каманда С гэта 3 чалавекі. Я літаральна ўжо забыўся, як нас клічуць. Карлос? Карлос. Не ведаю, Дж не ведаю. Джунпэй там быў нейкі. Вось. Яшчэ спрабуем запомніць. Ідэалей было б бачыць іх партрэты, бо неяк трохі складана. Вось. І з намі ёсць дзіцё, у якога на галаве шлем. І адзін псіхічны абвінавачвае яго ў тым, што істэрык абвінавачвае яго ў тым, што ён з-за яго ўсё мы тут апынуліся. Узгадалася фраза, што гэта так было, гэтыя рэчы на нашых руках, гэта браслеты, і нехто ўзгадаў, што яны так называліся год таму. Што значыць год таму, пакуль ні халера не зрабіў. Мур сцягліц, не хорару, так. Good morning. How are you feeling? Who's this? I am Zero. The second Zero. Я Зеро, другі Зеро. Let me make one thing clear. This is a recording. So don't bother asking questions as I cannot answer them. I'd like to tell you an old story. 17 years ago, on a rainy morning, a woman went jogging in a large park. Her usual route led her to a fork in the road. Normally she'd run down the right path, but for some reason, this day, she chose the left. Along the way, she bumped into a senior citizen she saw every day. Surprised to see her, they asked,
Why did you come this way today? This was her reply. Because there was a snail. Her body. Я зараз буду краху перакладаць, бо зноў жа у мяне яно ідзе ўсё як сцэна, і я не буду перакладаць кожную фразу, бо я буду просто не паспяваць і буду збівацца па сэнсу. Таму я лепей буду прыпыняць просто. Блага, добра, што ёсць магчымасць увогуле гэта зрабіць. І гэтага чумнога доктара клічуць Зеро. Ён гаворыць, што Зеро другі Зеро. Можа, гэта спасылка на тое, што гэта не першая гульня ў серыі, я не ўпэўнены дакладна, у чым прыкалдэс. І ён гаворыць, што ён пачынае распавядаць гісторыю пра жанчыну, якая у гісторыі зноў ён у папярэдні раз, калі ён падкідваў манетку, ён узгадываў як ён яе улітку. Вось, ён гаворыць альбо слімак, чакайце, снейл. У меня зараз у галаве нешта. Снейл. Слімак. Так. Дык вось. Слімак. Ён узгадываў гэта ў падбрасыванні манеткі, і зараз ён гэта ўзгадвае. Ён гаворыць, што жанчына, як звычайна, бегала яна бегала недалёка ад дому. І на сваім шляху яна заўсёды на скрыжаванні бегла ўправа. Але сёння яна вырашыла, што яна сёння пабежыць улева. Яна сустрэла старую пару, і старая пара, яны спыталі ў яе па тыпу: а чаму вы тут, што вы тут робіце? Увогуле, яна ведала гэтых людзей. Яна сказала: ведаеце, з-за таго, што быў слімак сёння. І зараз мы паглядзім. Снейл, слімак, так. Слімак, я толькі што паглядзеў. Анімашныя слімакі, так. Гісторыя сустракаецца папярэднімі часткамі. Трошкі ёсць. Я спадзяюся, гэта не будзе абавязкова па тыпу для разумення гісторыі, таму што мы тут усярэдзіну кідаемся. Так. Цягліцы у мураў. Меў думку, што ён той самы першы Зеро, але ён другі. Не, ён другі Зеро. Яе цело знайшлі праз некалькі гадзін, забітае. І ўсё. Ён проста па тыпу яе забілі на левым шляху. It's the same for all of you. The pull of an unjust fate carried you along to this moment, only to find yourselves in this bomb shelter 50 meters below ground. Wait, what? Яны ў сховішчы пад зямлёю, як супрацьбамбёжак, як гэта называецца. Яны 50 футаў пад зямлёю, 50 футаў, ён сказаў, альбо метраў пад зямлёю. Вітаю, Ламер онлайн, слімакі анімешны. Не абавязкова это папярэдне, добрае. Усё месца падзелена на 3 секцыі. Яшчэ вельмі важны момант. Ён сказаў, што гэта запіс. То бок тое, што нам ён размаўляе зараз з намі, гэта ўсё запіс. Ён папярэдзіў аб гэтым. Але ж, ну так, як па правілах усяго, можа, гэта і не запіс. Увогуле, ні халеры. Ці можа ён быць сярод іх? Так, можа. Ён сказаў, што гэта запіс, то бок ён пакідае для ўсіх людзей, якія знаходзяцца тут, верагоднасць таго, што яны ў небяспецы, то бок каб трымаць у такім напружанні. Нас назначаюць лідарам групы С. Група Q. Вось гэта дзіцяці, і лідар будзе Q. Hey, wait! Is this a joke? Апошні Д. Даяна, Фі і Сігма. Дзіўныя імёны. Даяна лідар команды Д.
Ми можемо знаходитися, правила зараз в гульні. Ми можемо, кожна команда може ходити колькі заўгодна по території по своїй території, але не може з яе виходити. Але є нейкий ліміт по часу. 90 хвилин. Калі пройде, активуецца інжектор у браслетах, і нам вычышчаць усе Memory ўспаміны. erasing drugs? As a result, you'll all fall into a deep, uninterrupted sleep. But you will also forget everything that occurred in those past І ви забудете ўсё, што адбылося ў папярэднія 90 хвілін. The bracelet has an additional function. У іх ёсць дадатковая функція. Гадзіннік. Buttons on each side simultaneously will display the time. Калі націснуць кнопкі з двух бакоў, то можна пабачыць бягучы час. Так. Мне тебе падабаецца падарэнне ў акулярах. Гэта каманда D. CQD. Так, гэта каманда Даяны. 12, 10. Today is December 31st, New Year's Eve. Угу. Новий год сьогодні. Turns over in less than half a day. Unfortunately, very few of you will find yourselves able to welcome the new 2029 год. Цікава. Гэта будучыня. Не ўсе дажывуць до наступнага году. Клетачка ў вачах шлема нагадвае акуляры ад касавокасці. Мо гэта лечебны шлем. Take a look at the door. It's clearly marked with an X. Beyond Дзвер this азначаны X іксом. is a За гэтай дверы знаходзіцца выхад да ліфта. Riding the elevator up will take you above ground. Угу. There's no Калі прайсці праз эту дверь і падняцца на ліфце, вы выйдзеце на паверхню. Simply obtain the X pass. Вам толькі трэба знайсці X-passes, якімі. Дайце, зараз хутеньку. Make above the ground. Гэта адзіны шлях наружу. Яе лёгка адчыніць, вам патрэбныя X-passes, праходы, пропускі. Добра. То бок, літаральна, мы знаходзім, ну, зараз пусть усе правілы распавядзе. 6 X passes are needed for it to unlock. One X pass will be announced every time someone dies. Окей. 6 пропускоў патрэбна, каб адчыніць гэтыя дзверы. Адзін пароль, гэты будзе пропуск, будзе давацца кожны раз, калі хтосьці загінае. Коды, ну, X-pass, тут пропускі, коды, паролі, ну, тут такое ўжо ўмыснае. Simply obtain one X Добра pass і will be дрэнна. announced Атрымліваецца, every time так, someone ён таму сказаў, што павінны загінуць людзі. Як мінімум 6. Яшчэ нейкія дадатковыя правілы? In blunter terms, if 6 of you die, the rest will gain all of the passwords and will be able to open the X door. This is bullshit. One caveat. The door remains open for only 30 Адзіная праблема. Дзверы застаюцца адчыненымі толькі на, колькі ён сказаў, 30 секунд. passes, it will automatically close. Пасля гэтага яны адразу зачыняюцца і потым ніколі не адчыняцца. Oh yes. With this information, surely some of you at this point are thinking, how can I kill 6? Ніяк магчыма забіць 6 чалавек. What? No one would. I'll give you one opportunity. By majority vote, determine one team to execute. What? Так, а гэта што? Угу. Ён прапануе такі варыянт, як магчыма ўвогуле забіць 6 людзей. Ёсць адна магчымасць. Вы можаце галасаваннем вырашыць, якую адну каманду знішчыць. То бок 3 чалавекі. Але што застаецца з астатнімі? То бок у нас 9 чалавек. Калі нават адна каманда, мы галасаваннем 2 каманды вырашаюць, што трэба забіць трэцюю, што рабіць з астатнімі двума? What? Do you see the computer in the corner of the room? The team Mhm. names of their newfound enemies will be displayed on that monitor. Choose the team you've decided to eliminate. Each team gets one vote.
каждой команды есть только один... У кожнай каманды ёсць стаіць камп'ютары, на якім можна ўвесці, якую каманду з іншых каманд можна забіць. Толькі у лідар можа зрабіць галасаванне, і толькі адзін голас ёсць у каманды, на ўсю каманду. Окей. Цудоўна. Цмок, X-Дор, гэта ж не секс-лёг. Не-не-не-не-не. Падаецца, што не. Это чтобы яны з розных каманд не уцеклі, там і толькі 30 секунд. То бок толькі адна... Не, пачакай. Тэарэтычна, просто разбіраю варыянты. У нас ёсць 9 чалавек. Усе падзелены на каманды па 3. Калі, скажем так, 2 чалавекі, у кожнай камандзе загінае 2 чалавекі, у кожнай камандзе. Гэта разам будзе 6 чалавек. У нас застаецца 3 чалавекі, то бок, напрыклад, толькі лідары застаюцца ў жывых. Атрымліваецца на 30 секунд, калі ўводзіцца пароль, дзверы адчыняюцца. Такім чынам, тэарэтычна, калі ўсе трое увядуць застаўшыхся, усе трое увядуць туды свае паролі, то адчыняцца дзверы, магчыма, усе адразу, і ўсе 3 чалавекі з розных каманд змогуць уцякчы. Ну, калі ўжо працаваць па гэтых правілах. Можа, яшчэ правілы дададуць яшчэ нейкі момант, чаму нельга. Альбо толькі адзіны дзверы адчыняюцца, можа, я гэта не зразумеў. Ну, назіраем яшчэ далей. Дэдлайн 13:30, то бок іх трошкі больш за гадзінку. Так, ось в тому момент я нечто не зрозумел до конца. Так, дедлайн 13:30. Любая команда, якая не проголосовала до дедлайна, ім накладуць пенальці ў 2 галасы. Я не што з гэта не зразумеў. То бок на іх адразу яны атрымаюць на гэтую каманду, быццам бы адправіцца 2 галасы. Група, то бок, літаральна, вас выратаваць можа толькі калі вы выжыць можаце ўсе пасля галасавання. Адзіны варыянт, як перажыць яго галасаванне 13:30, гэта калі адна з каманд не прагаласуе увогуле, альбо ўсе прагаласуюць супраць па тыпу па колу, я так разумею, па трохкутніку, альбо адна каманда не прагаласуе, і тады 2 другім камандам патрэбна будзе... не, пачакайце-ка. Не, ім кабзда. Усім... Што будзе, калі ўсе не прагаласуюць? Так, каманда з 2 альбо больш галасамі прайграе. То бок, калі ўсе не прагаласуюць, усе памруць. Чмураць. Жорстка. Але правіла гучыць так. Калі ў цябе ёсць... Блін, я зараз шкадую, я толькі учора літаральна прыбраў сабе, у мяне быў яшчэ з моманта... гэты кавалачак ёсць быў ва ўсіх, так? Што я прыбраў магчымасць маляваць, у мяне пейнт быў падрыхтаваны, я яшчэ маляваў для гэтага, для туніка, вось зараз было бы добра. Карацей, думка якая? З-за таго, што мы можам кіраваць лідарамі каманд кожнай, трэба засейвіцца. Абавязкова. Давайте засейвімся, вось на гэтую. Я ж магу перапісваць, яно ж там увесь шлях мой запіша. Карацей, думка такая, што перажыць галасаванне усе, зараз паспрабуем зрабіць так, каб перажыла як мага больш. Хутчэй за ўсё ні халера не атрымаецца і пойдзе як пойдзе. Але ідэя наступная. Калі кожная каманда прагаласуе за, напрыклад, каманда С галасуе за каманду Q, каманда Q галасуе за каманду D, каманда D галасуе за каманду С, то атрымаецца так, што ў кожнага будзе толькі па аднаму голасу. Такім чынам, усе тры каманды прайдуць жывымі, таму што паміраюць толькі тыя каманды, у якіх 2 і больш галасоў. Цмок так, я думаю, што тут усё роўна. Але ж я зараз спрабую захаваць персанажаў проста скрозь галасаванне.
скорость голосования, это не значит, что яны перажывуць усё роўна. Так, далей гэта у нас падзеі. Вось яны падзеі. Добра, это тое, што мы пабачылі. Тут у нас не было ніякіх варыянтаў, то бок гэта нам наступны кавалак адчыніўся ў кожнай каманды, я так разумею. Так, у кожнай каманды сваё. Якую каманду зараз? Давайте зараз галасаваць. У гульні многа рэчы прапрацавана. Так, я бачу, гэта цудоўненька. Гэта хутчэй я б нават параўноўваў не з Until Dawn, а з Detroit Become Human. У сэнсе вось гэтых галін. Бо у Until Dawn па адчуваннях там галін не тое, каб шмат. Яны ёсць, але не настолькі значныя. Ну, тут яны трошкі больш відавочныя. Зараз давайте ў чаткі. Давайте за каго першага. У нас ёсць каманда C, гэта Карлос. Каманда Q, гэта вось гэты дзіцяці. Яна, не зразумеў яшчэ. І дзяўчынка Дыяна. Давайте абіраем, хто за каго першага пойдзем. Давайте хутенька. Просто накидвайце ваши літары. Паглядзім просто, на якую трошки больш будзе. І Вилдайв кидае на C. То яшчэ. Даю яшчэ літаральну... Давайте пагуляем у гульню. Я даю вам 10 секунд. За дробнага. А дробны маеш на увазе Q. Істэрычка таксама... Пачакайце-ка. Істэрычка у Q. Зразумеў. Окей, у нас пакуль што перавага на Q. Давайте Q. Пачатак фрагмента. Добра, паехалі. Пакой падрыхтоўкі. Decontamination гэта хім пакой. Квантавы камп'ютар. Цікаве у нас месца. Это дакладна бомбасховішча, не? Біолабараторыя. Там мне падаецца такой се пакой, які ёсць у нашым кавалку. Павінен быць яшчэ адзін пакой. Адкуль вы ведаеце? А, у вас мапа ёсць. Істэрычка. He's got the right to see it too. Mira. Thank you. Адкуль яны ўсе адзін аднаго ведаюць? Вось гэта мне цікава. Ага, нам захавалі? Блин. Давайте. Нам далі, дзе яно? А, у файлах вось там. Вось. Наш кавалак. Vent. Окей, вентиляцыя, лаунж. Вось это пакой ачышчальны. Зноў вентиляцыя. QCD. А чаму QCD? Это по типу, где мы зараз знаходзімся? Альбо чаму яно ў гэтым парадку канкрэтна? Што з гэтымі літарамі? Летняя дзялянка карпорацыі Umbrella. Нешта такое. Якія комнаты ёсць у іх сектару. Так, я вось жадаў паглядзець. Подрум гэта... Там карацей по типу як капсула павінна быць, як звычайна под гэта тэмператуючая капсула. Але там хутчэй за ўсё не проста нейкае по типу месца захавання элеватараў, ліфту вось тут. Ну тут ёсць пакой, які не адзначаны ніяк. Басейн не бачу. Капсулы. Прибиральня, сикать у вентиляцию, мне падаецца адзіны вариант застаецца у нас. Так. Інфармацыя па правілах гульні. Усе пункты, якія мы бачылі. Каб можна было іх узгадаць потым. Яны вярталіся да галоўнай залі сваёй. Давайте вдыхнем вирус. Maybe Что? someone's gonna remove or control some kind of virus. Virus? What virus?
Інгібіт не, гэта не ўдыхнуць, гэта прыняць у сябе. About the vote? What will we do? Што будзем рабіць на Don't ask галасаванне? But if we don't do it, doesn't that mean we'll die? Yeah. Even if C team voted for D team, and D team did the reverse, if we refuse, then we get 2 votes against us automatically. And Q team would be killed. I suppose that's true if this game is for real. So you're saying it's a joke? Don't you think that would make a whole lot more sense? The DCOM staff will probably pop through that door over there yelling surprise. Oh, I get it. You're right. Then him being here makes sense now. I bet that means you're part of the whole surprise. No, Come on. Take off that helmet. I can't. Huh? I said I can't take it off. Damn, Brat. Stop bullshitting me. Старючка. Stop! Stop! You'll break my neck! Damn. It's really on there. Wait. I see something on the side of this thing. Десь на боку шлема ёсць? Это што? The hell? А, пін-код, Isn't it a типу? password input? Does that mean the helmet comes off with the right numbers? Or maybe his head'll explode. Hey! Really? Who are you? Чаму яны ўсе адзін аднаго ведаюць, а вось малога не ведаюць? I don't know. Мгм. I don't remember. I woke up and I was here. Are you saying you have amnesia? Maybe. Это место, дзе стварылі каранавірус. Нагадваю, зараз 2025 год. Новы год. Амаль, 31. Мира, ты уже запомнила, блин, их имена? У мяне складана. Гэта у нас Q команда. QME. Добра, Q... Просто падаецца імя Q, так і ёсць. EM. Добра, Мира. Цмок такі, дикось замок домофона з моєго під'їзду поділився. What? Так, я нешта зараз літаральна пропусціў, паглядзеў у чатку і пропусціў, што у каго, хто у каго пытае. Такі зрог, дзе мы знаходзімся і які ў цябе адносіны з кім. Мы пытаемся ж, хутчэй за ўсё, у нас магчымасці толькі за дзіцяці. Давайце, што, які у вас адносіны? Mira, Eric, what's going on between you two? Going on? Well... Are you in love? Idiot! No, we're not! We're not? Well, we're not, but... Паміж ўсё складана. Добра. Колькі яму гадоў? Маеш у Q? Альбо у гэтага, у Эрыка? Давай, Эрык, давайце пытанні яшчэ. I was wondering, where are we? Weren't you listening to Zero earlier? We're 50 meters underground in a bomb shelter. I know that, but where exactly? I doubt we're very far from DCOM. DCOM, што гэта такое? DCOM. Dwelling for the cohabitation of Mars. So it's Oh. an experiment to see if we could survive on Mars? Uh-huh. We all lived together in that compound for 5 days. C-Team and D-Team were there too. Oh, and there was a dog. It was incredibly old. I think his name was Gab. But not you. You weren't there. Нам стало вядома, хто яны, чаму яны ўсе адзін аднаго ведаюць. Яны былі часткай каманды, якая павінна была даведацца, ці як будзе праходзіць выжыванне на Марсе і групоўка ўся гэтых людзей.
І ну гэта быў часткай эксперымента, і вось яны жылі ў 5 дзён жылі ў нейкім ну спецыяльна пабудаваным комплексе для вось гэтага адлюстравання. Я так разумею, таму пустыня Невада і была абрана па тыпу як проста імітаваць Марс. І вось таму ён так ставіцца, Эрык ставіцца да Q, бо яны ўсе адзін аднаго ведаюць і бачылі, а вось Q яны не бачылі. It's very suspicious. Oh, what were they testing for? Psychological data mostly. В It основном was a closed псіхалагічныя environment for a тесты. group of people for an extended period of time. Але толькі So 5 how дзён. would that mess with the subjects mentally? That was what they were trying to investigate. What made you sign up? Tough question. It seemed like it'd be kind of fun, I guess. Eric? I joined because Mira wanted to. That's it. Well, maybe not entirely. Окей. Мотивация у Миры ожидание просто тому, что яна ждала подписаться под гэта, тому что потом полишила, что это просто будзе весело, а Эрик пайшоў, бо только из-за того, что ну, ён сказал, что только из-за того, что Мира подписался под это. Эксперимент відавочна не удаўся. Так. Трошечки нешта пайшло не так. I Такі was Zero. wondering, who is Zero? Oh, come on! Stop playing! You know Серйозно? everything, don't you? I told you, I don't... So you're gonna stick with the idea that this isn't some big surprise? I don't know. I don't remember anything. If this isn't a joke, then things are really serious. Then you're saying one of the teams is actually going to be executed? But why would someone do that? Zero said, it's a game. So then he's a psychopath. This Zero guy's probably off somewhere enjoying seeing us freak out. He could be that serial killer in the news. That's Серийний that забойця воно Heartbreaker, на yeah? війнах? Yeah. Rumor is they killed 18 people, all in the past few years. March 15th, 2026. The body of a young female was found in a park in Roseville. The victim's Оу. name was Virginia Bailey, age 28. The chest was ripped open and the heart entirely removed. It happened again on May 22nd, 2026. Перелічує The body забойство of a male винника. was found in a trash can Так. near І зараз чамусьці раптоўна Q пачынае пералічваць усе забойствы, якія там ёсць Heart Ripper, по типу вырыватель сэрца. Нейкі забойца, які там на працягу некалькіх гадоў забіў цалкам 18 чалавек. І ён зараз да дэталяў пералічвае гэта ўсё. Это сліманка вінны. Так. Окей. Оу, не то натиснул. residence in Sacramento. The victim's name was Jeffrey Foray, age 37. His body was just like Virginia's, with the heart completely gouged out. Серце виривали 2 і months later, кидали on кудись. July 29th, Кожен раз. Hey, wait a minute. Don't you have amnesia or something? Why do you know all this? I don't know. I don't know why, but I knew. You gotta be kidding me. А гэта што? You know, I've been trying to figure something out for a while. What is this thing? Maybe it's a gift from Zero. Ладно, So зараз what, што you гэта think there's такое? assorted teas inside? Gifts don't have to be a good thing, do they? Hey, what the hell? Stop! What if it's some kind of bomb? A bomb? I don't think it is. Oh, something's on the back. I think this is upside down. So this would be the front. Force quit box? Guess it stopped something. Look, there's also a keyboard. Looks like you're supposed to input a code of some kind. And if we get it right? Then something will be forced to end? But what? Maybe
Your life. Цудоўныя прапановы. Яны знайшлі... that Давайте крышечку я буду прыпыняцца ўсё яшчэ для тых, каму складана і не паспяваюць. Яны знайшлі нейкую скрынку, нейкую, не ведаю, нешта падобнае на скрынку, на якой ёсць клавіатура і месца, куды можна ўвесці код. Невядома які код, і на гэтай скрынке напісана Forced Quit Box. Скрынка, як это, Force, блин. Карацей, яна заставіць нешта скончыцца, нешта выйсці. Невядома, што дакладна, і там быў Міра даволі змрочна пажартавала, што гэта, што скончыцца твоё жыццё. Не з кардонам дакладна. It came from that way. Let's go! Gab? How did you... Вось. You came through the Сабака, яго ўзгадвалі, калі распавядалі пра тое, дзе яны жылі, вось гэты комплекс марсіанскі, ну як, марсіанскі будзем яго клікаць так, для імітацыі жыцця на Марсе. Яны сказалі, што з імі яшчэ жыў вельмі стары сабака, Гэб. Ён прайшоў праз вентыляцыю. Why don't you go in? I can't. Just do it, will ya? Зараз спрабуюць заставіць... Didn't have this stupid thing on your head. Hey, check this out. There's something inside the case. Is that a coaster? Oh, there's something on it. Hello, Carlos here. C team is voting for D team. So D team should vote for Q team and Q team for C team. What does this mean? Don't you get it? То ж саме, што я They're меў на ўвазе. saying to spread the votes. Huh? Spread? I get it. If each team ends up with 1 vote each, The whole thing is a tie and no team will be executed. Oh, that's a great idea. Okay, now we have a plan. Let's do it. But wait. Why should we wait? Well, what if this message hasn't been delivered to D team yet? You're right. The position of this vent does imply it only connects toward C. I doubt Gab's made his way toward D yet. We need to figure out... Карацей, яны літаральна прапанавалі та ідэя, якая першая у мяне з'явілася, каб перажыць галасаванне, якое адбудзецца там у іх прыкладна гадзіна. Яны літаральна прыйшлі да таго ж, але ёсць невялічкая праблема. Зараз я мапу покажу. Вентыляцыя. Да нас дабралася у месцу адпачынка, забраўся стары сабака Гэб. У яго было на паперке, на паперцы нататачка напісана, што наступная каманда галасуе, ну, па тыпу, C галасуе за Q, Q галасуе за D і D галасуе за C. Але праблема ў тым, што іх ідэя ў тым, што хутчэй за ўсё Гэб не паспеў, гэты сабака, дабрацца да наступнай каманды. Таму што ўвесь комплекс ён большы. У нас зараз ёсць толькі адзін кавалак мапы, увідалі, каб быў увесь, каб я паказаў ідэю, там на кароткі момант паказалі. Калі мы адправім, на нашай мапе ёсць вентыляцыя, калі мы адправім Гэба далей з гэтай жа нататкай, то наступная каманда атрымае такую же дэталь, і яны будуць ведаць, што ім трэба галасаваць, атрымліваецца, камандзе D трэба галасаваць за каманду C. Такім чынам, у галасаванні перажывуць усе. Калі гэта нататка даслана сваімі, калі гэту нататку не даслаў гэты маньяк. Hold on a sec. I'll get a pen and cheese. There was some at the bar, right? A pen? And cheese? Што? Ён сказаў, што я возьму... Ага, ён намаляваў. Q-Team got it. А ён падпісаў, што... Ён падпісаў, што мы ўжо... Мы зразумелі прапанаванне. What exactly are you doing? Нават без нашай дапамогі знайшлі гэту вентыляцыю і даправілі далей.
If Ward C Вось and праз Ward Q вентиляцию have унізе яны connected пройдуць vents, далей да Q каманды and D. D are probably connected as well. Yep. We just need to take the cheese and. Падаемся, Гэб дабярэцца да it's all наступнага on you, кроку. Gab. Think it'll work? I'm sure it will. Добра. Я так разумею, што ў нас не было ніякіх варыянтаў абіраць штосьці. 5 minutes until the deadline. 5 хвілін да I дэдлайна. wonder if Gab made it to Ward D or not. Even if he did, who knows if Diana will vote the way it says in the note. What? You think she'll betray us? It's not outside the realm of possibility. I don't even want to consider the alternative. Which is? That the whole letter from C-Team is a trap. Вось яна выказвае тую ж самую думку, што магчыма уся нататка гэта пастка. І магчыма, але бярем самы горшы варыянт, я зараз статус возьму. Мы каманда Q у цэнтры зялёненькая. Мы галасуем за каманду D сінюю. Калі я зараз не пераблытаў там тое, што анатацыі было, я лепей перачытаць. Мы галасуем за каманду D. Каманда D будзе галасаваць за каманду C, чырвоную. Чырвоная каманда C будзе галасаваць за нашу зялёную. Блакітная, прабачце. Такім чынам ўсё павінна быць у парадку. Але калі гэта ўсё пастка, то каманда C можа прагаласаваць як за каманду Q, так і за каманду D. То бок і проста рандомна, як выпадзе. Каманда мы галасуем, калі мы прагаласуем за каманду D, то і каманда D паслухаецца нас, то атрымаецца так, што адзіная, хто ў небяспецы, гэта каманда D. Толькі каманда D мае магчымасць загінуць, бо калі каманда C не прагаласавала, не зрабіла гэтага, ўсё гэта пастка, то альбо трапіць голас у нас, альбо яно наўмысна па тыпу заблытаць, каб C прагаласавала за D, то бок чырвоная за блакітную. І у нас атрымаецца, што каманда D ў небяспецы. Гэта пры лічыць толькі, гэта ўсё працуе толькі тады, мае разважанне зараз, толькі тады, калі каманда D прагаласуе за каманду C. І паслухаецца таму, што ў нотатцы. І там сядзяць тры, мне падаецца, каманда D самая разумная, пакуль што яны выглядаюць самымі разумнымі. Паглядзім. Мы будзем рабіць тое, што сказана ў нотатцы. They could have written it, but maybe Carlos is planning to vote for Q-Team instead. Трэба больш віна. Hey, wait a minute now. That's not good. At all. You said it. If I'm right, then we need Diana to do the opposite of what it says. What? But. The deadline to vote is in 3 minutes. The vote has to be decided by the leader, but What should we do? We don't have time for a committee. then we'll just have to use force. Hey, wait! Так, ці будзе мне магчымасць? Меню. Так, што ў нотацыі было? У мяне ёсць яна? Так, вось яна. Каманда C галасуе за каманду D, каманда D галасуе за каманду Q, Q каманда галасуе за C. Ну то бок тое, што я зараз апісаў, вось усё, што я апісаў толькі наадварот. У небяспецы наколькі гэта змяняе ўсё, каманда D прагаласуе за нас, але гэта можа быць вельмі дрэннай пасткай для нас. Мы тады ў небяспецы, мы ў небяспечным месцы, бо мы не ведаем, куды прагаласуе каманда C. Яны могуць змяніць у апошні момант сваё рашэнне. Добра, мы галасуем за каманду C. Слухаем тое, што гаворыць, і проста гэта як пашанцуе тут. Your vote has been accepted. Так. Following the note, huh? I guess it's fine. Зробили так, як It's not like написано it was у a bad нотації. choice. Now we wait and see what exactly Carlos and Diana do. If this plan doesn't work, then there are two outcomes that could happen. Either the 3 and C team die,
Or we're the ones executed. No, there's one more А что, я не possibility. улечу? Yeah. It's a joke. Это жарт? Someone is definitely tricking us. So it is you! Ну, это такого же. 20 minutes have passed. Your time on the test ended. Добре, кивник. Well, as the next game will begin when you will win. Unfortunately, the team who receives 2 votes will be unable to participate. One final thing. You've gone through with the vote exactly as I commanded. You deserve a reward for obeying. And then... Every lost drug will not be injected into the brain. Мы зрабілі тое, што ён сказаў, і за гэта ён дасць нам узнагароду. Нам не сатруць памяць нашую. Зараз нас зараз мы зноў апынемся ў сне, і гульня працягнецца, але нашай камандзе пакінуць памяць. When you next wake, those who survive will be able to remember the decision. As all members of a single team will perish as a result of the vote. Pleasant dreams. Ну, тут як пашанцую. Трошки спачатку цяжка. Таму трэба з усе іншыя каманды пагуляць, гэта галасаванне, щоб падоўжыць сюжэт. Ага. Зараз. То бок, я зразумеў, то бок мы не можам працягнуць прайсці ўвесь шлях за каманду. Было бы, і вось, я не ведаю, маё проста меркаванне, я не ведаю, як сюжэт пабудаваны далей, или было бы, мне бы зараз было бы цікава паназіраць, як усё адбываецца з боку гледжання адной каманды. Каб не ведаць іншых кавалкаў гісторыі, па тыпу, вось, што адбылося, там, мы, напрыклад, гэта была пастка, і нас каманду С забіла зараз. Ось. Ну, паглядзім. Давайте зараз каманду С. Па ідэе, калі ўсё правильно я зразумеў, то каманда С гэта тыя, хто даслалі гэтага сабаку. Калі я зараз не... Я просто магу зараз іх парадак пераблытаць. Усіх каманд. Давайте паспробуем за іх. У іх ёсць літаральна тыя ж самыя пакоі? Не, ёсць там кіруючы нейкі пакой ёсць. Біолабараторыя была ў папярэдніх. І тут мы можам кантраляваць энергію. Это, мне падаецца, ў гэтым моманце не важна. Нават і лазарэт на нашым баку. Pantry, я так разумею, сховішча? Я не памятаю, што такое pantry. Не сховішча, в сэнсе. Yes. Ага, We яшчэ checked пакой. everywhere we could. Я ждаю пагадзіць мапу. It's Давайте just зараз as... спыню і пагляджу мапу. Вось, мы зараз у кавалку... Вось. Ёсць пакой, галоўнае адпачынку, і вентыляцыі зноў жа ідуць у два бакі, да каманды D і Q. Pantry, я не памятаю, што такое пакой запісу, у яком мы зараз знаходзімся. Recreation room. Наадварот, гэта не запіс, гэта месца адпачынку. Ну і галоўная заля. Навошта гэта decontamination room? Гэта па тыпу, дзе змываюць сябе гэты весь бруд і хімікатамі, карацей, змываюць. Так, control, power room. Ну, добра. Поехали. Zero said, huh? There's no way to get out, except by opening the X door. 50 minutes left until the vote deadline. Don't tell me you want to vote. How can we not? У нас нема If we выбору, калі мы refuse, не... C-Team gets 2 votes automatically. We'll die. Так, выбору нема. Трэба галасаваць. Hey, do you think this could be part of the experiment? DCOM's whole psychological test. Nope. What? Why? That masked guy called himself Zero. I have no clue why he's here, but he's for real. So that means he's actually willing to kill off a whole team? Yeah. But how?
He said that there's an anesthetic in our bracelets, right? So we'll be sleeping and then bam! Or maybe. There's a bunch of different ways. М. If only there was a way to contact someone on the other teams. Why would you need to reach them? What, you're planning on begging them not to vote C team or something? Well, no, but I thought, why not spread out the Ось, votes? у їх все ж What таки do you приходить mean? эта ідея, Remember і what Zero said? The group with передать 2 or свої more votes голоси. will lose. I get it. Maybe C team could vote for D team, D team for Q team, and Q team for C team. Then all the teams would have 1 vote each. And that'd make it a 3-way tie. And no one would have to die? Угу. How do we make sure they know to do it? І як гэта як вы ГБ сустрэлі? Гэта самае галоўнае. Hey, Mira! Eric! Diana! Phi! Sigma! Can you hear us? It's not working. Damn it! Hey, Akane, why don't you try using the morphogenetic field? Huh? Morphogenetic field? Морфогенетичное поле? Что? Let the game end where I treat 2. What's this supposed to mean? Почекайте-ка, что? Яна на... Надпис у попередній команди, у Q команди. Давайте приймем вірус, нешта такое было. Дайте гульня скончыцца, дзе я treat 2. Гэта можа быць альбо як солдыч даць 2, альбо неяк treat, гэта ўвогуле як пачаставаць і можа быць як па тыпу паклапаціцца аб 2. То бок гульня скончыцца там, дзе я паклапачуся аб 2. Нешта такое. І што за морфагенетычнае поле? Што гэта? Акана, чаму ты не паспрабуеш Hey, выкарыстаць гэта Akane, поле? Можа why don't you гэта try using the нейкая, я не ведаю, morphogenetic мы ж у будучыні. Цікава. Ну уже яшчэ раз. Мне было бы значна лепей, каб былі імёны. Я вельмі дрэнна запамінаю імёны, мне трэба час, вельмі шмат час, каб іх запомніць. І то я забываю вельмі хутка. Something about 2 people? I guess the tough part is figuring out treat. If it's like Я, у trick or них treat, у іх тая ж самая праблема, бо у слова трыт некалькі сэнсаў, і іх тая ж самая праблема расшыфраваць, што маецца на ўвазе. then maybe it means there's a reward or a gift or something. But it could also mean treatment, which would imply being cared for. Літаральна мае Either слова way, зараз. it doesn't make sense. Hey, anyone know what this thing could be? A Яна box, знайшли той же самую What's inside of it? скриню. Maybe some kind of a white smoke. Automate Bako, You've heard of it, Carlos? Urashima Taro, right? Japanese folklore. Something about jumping through time, I think. This label says Force Quit Box. What's that? Looks like there's a keyboard. There's probably a password that goes there. Then something ends if you punch it in? But what though? Maybe the game Zero's making us play. Wait. You really think Zero'd put something that easy here? It seems like it wouldn't even have to be a box for that. Didn't think it'd work. Just pressing random buttons isn't going to solve anything. Яна паспрабавалі ўвесці код, нічога не атрымалася. Нічога дзіўнага, там выглядае, быццам былі лічбы. Сімваляў 18 можна ўвесці. So, what now? What can we do? Maybe we should just get this voting business over with. Junpei. No, we still have some time. Come on, man. You're supposed to be the leader here. How the Хрен hell did дослали. we get into this mess anyway? Do you guys have any ideas? Як ви побачили Геба? Може просто після розмови з'явиться. Які відносини поміж вами? Прямо в тому же Akane, порядку. Kurashiki. Junpei Tenmyoji.
You're both Japanese, right? Yes? And you Обидва both lived in японця. Japan when you were Жили kids. у You Японии, even коли went to the были same school. So детьми. you're childhood friends. Who told you Mhm. that? Sigma. He mentioned it back in DCOM. We all lived in close Junpei. quarters in that facility for 5 days. Information spreads fast. So, whose idea was it for you to join? Huh? Хто з вас вирішив DCOM experiment. долучитися до You гэтага two signed up експеримента? together, Ви right? підписалися обидва, так? No, we didn't. Ти нас We did стверджуєш, this що on ні? our own. Wait, you're telling me you guys just happened to bump into each other at DCOM? It wasn't a coincidence. It was Ага. inevitable. Чому ти так вирішив? Why did you subject yourself to this circus? I didn't mention it before? Цікавая Ай. фраза. Дзяўчына гаворыць, што гэта супадзенне, што яны абодва яны ведалі адзін аднаго і выраслі разам. Справа ў тым, што дзяўчына гаворыць, што гэта супадзенне, што яны абодва трапілі сюды. Як ён? Як ён? Джунпэй? Дакладна? Яго Джунпэй клічуць? Я проста сканцэнтраваўся на іншай інфармацыі. Ён гаворыць, што гэта было не супадзенне, што гэта было непазбежна. Ён не ўдакладніў. Я спачатку думаў, што ён скажа, што «О, не, я падрабіў там дакументы, каб патрапіць сюды». Але не. Well, I kind of really need a lot of cash. На Карлсу said they'd патрэбна give us шмат 500,000 грошай, if таму you што joined таму ён up. падпісаўся пад гэты эксперымент. Color me Джунпэй ўсё ж surprised. таки. Акана і Карлс. Thought a Дзякуй hero of вялікі. justice had no need of money. A what? Didn't you say you're a firefighter? A really good one? You faced off against danger and saved a whole bunch of people. Sounds like a hero to me. I just have good instincts. Doesn't seem to matter where I find myself. They're pretty good at telling me which path has death at the end. Ну, сцвярджае, што яго добрыя інстынкты, якія дапамагаюць яму зразумець, дзе яго чакае смерць. Окей. Добра, яшчэ далей. У чым мэта Зера? Why is Zero doing this? To make us play a game, right? This decision game or whatever. With the fate of mankind on the line. So it's true. Do you know something, Akane? I think if we end up losing this game, we're all going to die. Што ён з такімі сімптамамі тут робіць? 6 Добрае billion пытанне. people will. So what Sigma said back then up in DCOM was, Што яна гаварыла? At this rate, 6 billion people will die. Yes. What Sigma said is Зараз яны спасылаюцца да тых падзей, якія мы яшчэ не бачылі, мы пра іх не ведаем. Яны проста ўзгадваюць гэта, таму што для іх гэта тое, што ўжо адбылося, і размова гэта ўжо была. З таго, што нас кідаюць трохі са спазненнем у гісторыю, то нам зараз трошкі флэшбэкамі можа і падраспавядуць. Так вось, у іх камандзе ёсць Сігма, я так разумею, апошняй камандзе Дыяны. У гэтай камандзе ёсць нехта, так, вось, Сігма, гэта хлопец. І ён сцвярджаў нешта пра тое, што калі яны зафэйліць эксперымент, загіне 6 мільярдаў чалавек. Не халеры сабе. І яшчэ у іх ёсць думка, што калі іх тут усіх заб'юць, то гэта таксама заб'е 6 мільярдаў чалавек. Я не ведаю, чаму так. Будзем глядзець далей. Have you ever heard of the term reverie syndrome? Reverie syndrome? What Што causes за it ён? is unknown. Neither the nerves nor the brain have abnormalities. But somehow, this disease causes you to stop reacting to a variety of stimuli. I've heard there are people from all over the world who have become affected by this. Нейкі синдром. Hey, hold up. І пра які, А хутчэй за тут ўсё, я так десь разумею, што ён даданы ў гульне толькі, то бок ён нерэальны синдром. Чалавек перастае адчуваць амаль усё, рэагаваць на любыя стымулы, і шмат хто не рэагуе некія на некія стымулы, то бок вародніну пераўтвараецца. Волчара адпраўляем 500 на Firewatch і 500 на Among the Sleep. Firewatch у нас даволі блізка ўжо да топу, мне падаецца. Я зараз не магу пабачыць. What we were talking about before go together. Shouldn't you know already? Ведаеце, зараз увогуле
Так, 6 біліёнаў значит, по сюжэту, 80% чалавецтва. Мне падаецца, тут ёсць нейкі паралель. На Moon the Sleep адпраўляецца яшчэ 200. Дзякуй, Вулчара. Мне падаецца, гэта літаральна нас 9 мільярдаў чалавек, так? І 9 персанажаў існуе у гульне. Ён сказаў, што выжывуць толькі 3 літаральна, як мінімум 6 павінна загінуць. Я вам па тыпу прыйдзецца вырашаць, хто дакладна. Вось, і гэта літаральна суадносіцца да лічбы проста пра мільярды людзей ідзе. Зараз працягнем. A crisis. Mankind is currently facing what is clearly an unprecedented crisis. Можа, пра гэты вірус там было Those напісана ў affected are іншай каманды. sensing it's coming. Reverie syndrome. You've heard of it? Yeah, kinda. Who is Zero? To be accurate, you should probably ask, who is the second Zero instead? Then that means there has to have been a first one, right? Yeah, there is. You know him? Sorta. I brought it up earlier. A bracelet a lot like this one has been strapped to my wrist before. It happened last year. Akane and I were trapped somewhere. The person responsible back then was named Zero. But I don't think that one has anything to do with this one. It's gotta be connected. Just please. Believe me. Я магу зараз, мне падаецца, гэтыя два персанажы неяк звязаныя з папярэдняй часткай гульні, можа, я зараз просто не ўпэўнены. Яны распавядаюць, што год назад з імі здарылася падобнае. На іх рукі таксама надзелі нейкія браслеты, іх не дзесьці заперлі. Вельмі падобныя браслеты. Але яны сцвярджаюць, яны ведаюць пра нейкага Зеро, першага Зеро, які яны не жадаюць распавядаць больш пакуль што, можа, зараз і распавядуць, я не ведаю. Але пра другога Зеро яны не чулі нічога. То бо яны ўпэўнены, што гэта не адзін і той жа Зеро. Паглядзім. She's right. Яны забілі тады першага Зеро? Таму што нават гэты Зеро сцвярджае, што я другі Зеро. Ну, па тыпу, я не той самы. Гэта яны пра папярэднюю частку. Так, прыкладна так і падумаў. Over there. Gab! Where did you come from? Looks like you made it here using this vent. Так, Does that mean it's connected to the surface? Шабака. I don't think so. A vent to the surface would defeat the purpose of a bomb shelter. So he came from another ward then. It's too dark, I can't see anything. But Ward Q is down that direction, right? Think you can fit in there, Akane? No, there's no way. Someone likes cake too much. Oh, I know. Чакайце-ка. Let's cut off Junpei's arm. He should be able to fit through then. Hey, Mira! Eric! Зараз нешта не сходзіцца. Глядзіце. Зараз я. Блін, мапа. На папярэднім... Вось, гэта мапа тэрыторыі Q. Шабака прыйшоў з гэта боку. З нашага боку. З таго, дзе мы зараз знаходзімся. З каманды C. Ён трапіў у пакоі Q. То бок ён прыйшоў з сабака, тады прыйшоў з гэтага боку. То бок зверху. Калі зараз глядзець на мапу, вось з поўначы. І мы накіравалі яго тады па супрацьчасовой гадзіннікавай стрэлкі, так? Мы накіравалі яго далей у правы бок да наступнай каманды D, калі мы гулялі за Q. Справа ў тым, зараз што не сходзіцца, гэта тое, што сабака прыйшоў зараз з боку адтуль жа, з той жа самай вентыляцыі. Альбо шабак некалькі, альбо нейкая халера.
Бо мы зараз накіруем Шабаку далей да наступнай каманды таксама Д, бо у нас з пункту гледжання гэтай каманды яго трэба накіраваць далей. Зараз паглядзім, ці будзе яго нотатка яшчэ. Што у нас з храналогіяй? Пакуль што мы паралельна гэтай падзеі у гэтай каманды адбываюцца паралельна камандзе Q. Магчыма. Гэта нам гаворыць гадзіннік, але мы ў бомбасховішчы. Сказаць рэальную колькасць гадзін і ці адбываюцца ўсе падзеі паралельна адна адной, я не магу зараз. Але ёсць магчымасць, што яны блытаюцца са здвігам у некаторы час. No answer, huh? Hey, Gab. Did they steal you away from DCOM too? But why the dog? Maybe they felt bad about leaving him alone up there? Baloney. You really think Zero'd do us any favors? Hold on. I think I got an idea that may work. This case, it holds medication, doesn't it? Uh-huh. It's empty. Там медикаменты, звичайно, тримають, але зараз там не... I still think this could work. We can use it. Wait a sec. Не, гэта ўсё ж такі мы. Ён вылез з гэтага калідору з вентыляцыі. I found them on the counter of the bar. There's something written on it. Oh, I did that. Hello, Carlos here. C team is Команда voting за for Д. D team. Д So повинна D team should Q vote for повинна Q за team and С. Q team for C team. Oh! You're Не, going to put it совпадає. in the case and have Gab go Це все ж through таки the ми vent. накерували Cross your Геба. fingers he can get Це to не Q team. підстава. You really think it'll be that simple? So we shouldn't? Well, I guess we don't have anything to lose. Why don't we give it a shot? Так, ён прыйшоў з гэтага ж боку, і мы направілі яго ў той же самы бок, а не па What did you колу. throw? Cheese. Picked it up at the coaster. Was over there on the counter. Why don't we just toss in some ketchup and pickles too? Maybe next time he comes back, he'll be a hot dog. Вельмі It was a смешна. joke. Five minutes left. Gab's not come back. Let's just vote, Carlos. Like I said, if we forfeit, I know. hey, there's one thing we can do. What is it? You remember what you wrote on the Gab letter? The what? The message we sent the furry pigeon to deliver? C team is voting for D team, so D team should vote for Q team and Q team for C team. Yeah. So what? So, vote for Q team instead. What? Junpei, No, you what's that? can't be suggesting. If we do that, they'll end up with 2 votes and... Yep, Q team will be out. Він пропонує Granted, забити команду this whole Q. thing is assuming our initial plan works. The note makes it to D team, and Diana votes the way we want her to. Think about it for a second. Ні, 6 ми people пропоную have to все die ж or таки. we're never getting out of this bomb shelter. Those are the rules of the decision game according to Zero. Balancing the votes won't do us any good. We'll just end up falsely prolonging someone's death. Junpei, The deadline to vote is in 3 minutes. Come Терпеливенько on, Carlos, проголосувати. vote for Q team. Ні, ми No, you голосуємо can't. за команду Д. Протягуємо план. Бідний Геб, він вже старенький, його ганяють по этой вентиляції. Ну, йому хоч сир дають. І то і не благо. Так, я ще раз, каб я не переблитав. У нашому варіанті ми, команда С, ми повинні проголосувати за команду Д. Правильно же? Так. Команда Д. Тоді ми все переживемо голосування. Ты собакам ты больше стареньким, я не ведал. Я и не давал Николе, але не ведал. Accepted. ah, Перше не дренно. I was worried you weren't
going to do it, Carlos. You'll Блин. see, Akane. Just because we did what we said we would doesn't mean this will work. Hell, we don't even know if our note reached the other teams or not. And even if it did, there's no guarantee they did what we asked. Геб не вертался до Two их. possibilities will come out of this. The 3 members of D-Team will die. Or it's our heads on the chopping block. 90 minutes have passed. Your time limit has ended. Sleep well, as the next game will begin with you will win. Unfortunately, the team who receives 2 votes will be unable to participate. One final thing. You've gone through with the vote exactly as I commanded. Ён нам Give пакіне yourself the reward for obeying. памяць. The memory loss drug will not be injected into the Але тут выбор такі, ты альбо перажываеш, альбо то бок у тебя няма выбору не галасаваць за такую гульню. Ты павінен прагаласаваць, альбо прайграеш. will perish as a result of the vote you entered. Pleasant dreams. Splinter Cell Gap. Я уяві сабе яго ў гэтых акулярах начнога бачання. Так. Ну, у нас застаецца, у нас няма магчымасці, так, абраць іншы момант, застаецца толькі паглядзець варыянт каманды D. Каб у каманды D зараз, калі па тым падзеям, па якім я іду, у каманды D зараз 1 голас, і у каманды C таксама 1 голас, каманда Q увогуле без галасоў. То бок тэарэтычна мы за каманду D можам забіць каманду C, але не можам забіць каманду Q нават калі пажадаем. Ось. When a curious hate oozes calamity. So, a moment when hate becomes calamity, huh? Так, пачакайце-ка. When a curious hate Вось гэта ўвогуле не мае сэнсу. Калі папярэдні яшчэ мог нешта прыдумаць. Каго б асабіста ты забіў? Пакуль што я не ўпэўнены. Мы ж не ведаем нічога пра ніякіх персанажаў. Ну, то бок, літаральна я не ведаю, хто гэтыя людзі. Ось, навошта іх забіваць. Так. Калі дзіўная ненавісць пакрывае каламіці. Каламіці гэта руйнаванне, нешта такое. Зеро. Добры варыянт. Так, каламіці. Што тут у нас такое? Я не памятаю ўжо. Бедства. Лихолетце. Это ўсё роўна не мае нікага сэнсу. Калі ненавісць становіцца бедствам. I wonder what that means. Я таксама не Beats ведаю. me. Maybe it's not supposed to have a meaning. Huh? It's an Можа гэта анаграма. Мне падабаюцца іх разважанні. Гэта можа быць анаграма, і ўсё гэта можа быць літаральна паролем да выхаду. Усе гэтыя 3 надпісы. Але трэба розныя гэтыя надпісы усе 3 аб'яднаць і неяк нешта з імі зрабіць, такі варыянт. І Владаю галасуе за істэрычку. Ну так, ён такі You reorganize the напружваючы letters трошки. into another Але set. гэта не мэта яго забіваць. Why do you think it's an anagram? I've seen something like this before. Яна бачыла нешта падобнае In раней another place. у іншым месцы. Што? Дзе? Anyway, where's Sigma? У іх таксама такая скрыня ёсць. What are you looking at? A box. What kind of box? Well, I'm looking into it because I don't know. Looks like something's written on it. Force quit box. That's interesting. I see a keyboard on it too. Use this keyboard to input a password and force something to stop.
Is that what this means? What does it stop? Well, the obvious answer would be the game Zero is making us play. Then we should try it. Хопа, я неправильно ввели пароль. Не трималося. I shouldn't have thought it would be that easy. We need a hint. Maybe it says something on the underside. Есть там нечто? Nope. Нічого No нема. budge. Is it heavy? Heavy doesn't even begin to cover it. Зелень Doubt it's made out тяжкие. of anything from Earth. Well, you are getting up there, Sigma. What do you say? My body still got it. I'll just give it a try. Там хомяк. You weren't lying. See? I told you. Угу. This is the map for Ward D, right? Looks like it. Ось. А ми... Цікавий момент. Во усіх у самому початку показували пакоі, трошечки пробігалися по покоях. Але у гэтай каманды по пакоях не прабягались у пачатку іх варыянта падзей. Такая ж Decontamination Room, душ карацей, як, хімдуш, я не ведаю, як його назва па-іншаму. Пакой лячэння, але не шпіталь. Шкафчыкі, производства, транспортер нейкі. І тут таксама ад смецця пазбаўляюцца ў гэтым. And we can go wherever we want so long as it's within this ward? Yes, that's what Zero said. Добре. А, ось зараз нам показують. О, дзіўны нейкі пакой лячэння гэты. А гэты яшчэ больш дзіўны транспортны пакой. Нейкі завод з роботамі. І тут з'яўляюцца ад смецця. All right. We've checked all the rooms from top to bottom, but You didn't find any exits? Obviously. We are in a bomb shelter, after all. If there were several exits, it'd defeat the purpose it was built for. so Zero told the truth. Then opening the X door is the only way out. Mira! Eric! Can you hear me? Carlos! Akane! Tenmyoji! There's no point. We wouldn't hear a drunk toga party at full volume on the other side. I think we need 6 passwords to get this door to open, right? Yeah, that X-Pass thing. For every one person who dies, one password will be revealed. Is that true, though? Sigma, why don't you try dying once? I politely but firmly refrain. What about you, Diana? Hey, no. Figured. Зусім нічого не ведаем пра іх. Зараз, мне падаецца, будзе зноwu гэты ж момант, калі можам задаваць пытанні. What's up? Чаму Сігма так размаўляе? This may be somewhat rude of me to say, but the way you talk, Sigma, is, a little unusual. Forgive him. The age of his mind and his body are completely different. Oh, he mentioned that back at DCOM. That his consciousness had come back from the year 2074. That's correct. That's why I know what will happen in the future. He must have spent the past 5 days warning all of you. If nothing changes, mankind will be destroyed. Раптоўна музыка спынілася. Kane, Phi, and I infiltrated DCOM to stop all that from happening. Што? Phi? Is this Што, true? аб чым ён гаворыць? Well, would you believe me if I said that it was? Then Что? why are all of us trapped in this strange Зараз place? я крыху If you know the future,
Then you could have prevented this. We had no idea what events went down Mhm. inside the decom facility. Nor did we know anything about what's going to happen in this shelter. Можна мені, коли ласка? Тут такий Зеро, і я зараз вертаюся у діалог. Я ні халери не зрозумів. Тут ніякі скоки у часі. Так. Цмок, коли Сігма пройшов той самий тест на внутрішній узрост. Мені здається, він пройшов тест на то, яка він диснеївська принцеса. І ось що здарилося. Осторожно з такими He тестами в mentioned that back інтернеті. at decom. Так. Ён сцвярджае, што выбач яго, узрост яго розуму і яго цела вельмі The рознае. age of his mind and his body are completely different. Яго розум прыйшоў к нам з 2074, мы зараз у 2026, 25, нешта такое. Ён сцвярджае, што гэта так. І я таму з-за гэтага я ведаю, што адбудзецца ў будучыні. Мне Must падаецца, have spent the past 5 мне трэба days было warning all апошнія of you. 5 дзён папярэджваць вас усіх. Калі нічога не зменіцца, чалавецтва будзе знішчана праз 50 гадоў амаль. Чаму? Акане, гэта у нас у якім пакоі? Дзяўчынка, мне падаецца. Фі і я... Зараз яшчэ... Так, гэта ў групе С ёсць Акане. Фі і я праніклі ў гэты эксперымент, каб спыніць усё, што тут адбываецца. Так. Яна пацвярджае. А чаму яна так па-бытавому такая, ну, па тыпу, о, ну, вы скокнулі ў часе, ну, нормально. А чаму вы раней не сказалі? Чаму вы нічога не зрабілі? Так, чаму вы нічога не зрабілі, за чаго мы... Чаму вы не спынілі тое, што адбываецца? Вы же ведаеце будучыню, чаму вы не спынілі гэта? У нас няма ніякай інфармацыі аб том, што здарылася ў гэтым месцы. І мы не ведаем, чаму нічога, што здарыцца ў гэтым сховішчы. Окей. Патраплянцы. Угу. Чалавецтва будзе знішчана, як ён прыйшоў з будучыні. У мяне тое ж самае пытанне. Who do you think Zero is? Можа, ну, па тыпу, нешта You guys здарылася, know яны who Zero спрабавалі is? машыну часу No, зрабіць. I haven't the foggiest. But they called themselves Zero. At the very least, they know about what happened a year ago. What are you... There's one more thing for sure. Think about it. Why was Zero's speech to us pre-recorded? There's got to be a very big reason why things can't be in real time. There are two possibilities. Так, They've- зараз. Яшчэ раз. Вельмі важны дыялог. У іх, у гэтай камандзе, самыя важныя дыялогі пакуль што. Так. Ці ведаеце вы, хто такой Зера? Не, я не ведаю. Але яны называюць сябе Зеро. Яны. Ну, там быў першы, другі, можа, яшчэ больш. Так, што ты маеш на ўвазе? Тут дакладна ёсць... Это пропустим. Так, як ты думаешь, як ты лічыш, чаму рэч, прамова Зера была запісана? Там павінна быць вельмі вялікая нагода, чаму гэта было не можа быць зроблена у гэтым часе, у бягучым часе. Тут ёсць дзве магчымасці. Яны ўжо памёрлі. Already bit the bullet. Or Zero is among us. Альбо Зера сярод нас. Амогус. Так. Каго выкідваем? Давайте, галасаванне. Каго трэба выкінуць? Калі Зера, вось літаральна, калі Зера сярод нас, то хто з іх будзе Зера? Типа, каго выкінуць? Хто suspicious? Всіх выкидываем, пакідаем Гэба. Блин, я вообще блутаю. Гэб, гэта...
А, Рэббит да собака, так. Не сярод нас троих, усіх 9. То харчаваў собаку сыром, 2 чалавекі харчавала. Каманда С і каманда Q так харчавала. У камандзе Q, ну літаральна, Карлос і Q, це 2 чалавекі. Уже 2. Ось яны амогусы. Добра. Ці прыйдзе нам Do you дапамога? think someone will come help us? Like who? Maybe the decom experiment staff? Sorry, but that's pretty А чаму яны не unlikely. прыйдуць? Remember? The staff stationed in DCOM can't communicate with us right now. The simulation is attempting to stay true to an Ага. actual Mars mission. Яны настолькі глыбока пайшлі ў сімуляцыю той самай місіі на Марс, што яны нават адрэзалі сувязь часова адрэзалі сувязь з мясцовасцю. Гэта частка псіхалагічнага эксперыменту. It's at least 6 months between Earth and Mars. In that time period, Earth will have rotated halfway around the Sun. Which means... By the time the spaceship reaches Mars, the Earth is behind it. with the star in the way, we can't send a signal. That's the lead up. We've been doing experiments for the past 5 days. And transmissions will reestablish on December 31st at 23:30, which leaves us with more than 10 hours. Іх ёсць 10 гадзін да таго моманту, як ім вяртаецца магчымасць звязацца з зямлёю, скажам так. Яны зараз знаходзяцца на зямлі, але з-за таго, што трэба імітаваць поўную версію падзей, калі зямля знаходзіцца па-за зоркай, па-за сонцам, то яны адрубаюць сувязь, і толькі праз дзень яна павінна вяртацца. Так, улічваючы, як бязвінна гэта блакітнавокая сябе паводзіць, адчуваецца, быццам яна і ёсць амогус. Гэтыя двое, як яны гавораць, яны з будучыні. Так што яны павінны сябе дзіўна паводзіць. Яны тут літаральна праніклі ў гэтыя падзеі, каб даведацца, што тут адбываецца. There's no point in hoping for a rescue to come before then. Pretty sure the decom staff won't notice any problems until that time. You guys are like siblings. You're totally in sync. Блакітнавока не з будучыні? Why did this have to happen to Okay. me? I should have never listened to Rebecca. Rebecca? Не слухаць Рэбеку? Хто такая Рэбека? She's the head nurse at the hospital where I worked. Oh, right. You did say you were a nurse. Угу. I joined the decom experiment because Rebecca suggested it to me. She told me that they were searching for a nurse willing to participate. Це ўсё навінкі. Well, Вельмі to be нагадвае. honest, there is another reason why I decided to join. Калі гэта навінкі, доктар, літаральна доктар Зера такой, блин, ну не пашанцавала мне за мям, блин, вы што, долбанутыя, якая гульня, вы аб чым, блин, разойдзіцеся па сваіх пакоях, сядзіце, адпачывайце. Яны такія, мы гуляем у гульню смяротную, хто сёння памрэ? І доктар Зера такой, бляха, што яны там учудзілі? Сядзелі па сваіх пакоях. Собака. Gab! Why is Gab here? I think he came through the vent. See anything? No, it's too dark. You're up 5. Хто усталював Амонга You want на me to go комп'ютері there? пацієнтів? It's clearly impossible. І навіть хто дав пацієнтам комп'ютери? You sure? I won't repeat myself. Я зараз, блін, я. Так, що? Тихі. Угу. Кожна команда жартує на тим того, що ніхто My повинен. boobs are D's. Your pants are on fire. It's true. Seems to me they've gotten a full size larger than the last time you told me. It's been 45 years. Growing is natural. You were just sleeping. Could I interrupt? What is this? Is that Ці, докладно? Там просто жарти їх поміж один одним. Так. Ён такой.
You want me to go in there? Фі, ну, блін, зараз я можу болтати. Ну так, Фі. Прапаную Фі паісці туди. Ты ждаеш, каб я пролезаў туды? Гэта дакладна немагчыма. Сігма такі. Ты ўпэўнена? Я паўтараць гэтага не буду. Мае цыцкі размера D, памера D. Ось. Так. Зноў яшчэ жарты. Гэта, каб вы разумелі пра будучыню. Выглядае так, што яны выраслі на цэлы памер пасля таго апошняга раза, як ты мне гаварыла. Так, это было 45 гадоў таму. 45 гадоў таму. Што за халера? Я ні халера не разумею. Так, расці гэта нармальна. Ты просто спала. 45 гадоў яна спала, але яны з будучыні. Як гэта працуе? Што я? Чаго? Хлусіць, так, дакладна. That a coaster? Something's written on it. Hello, Carlos here. C Team is voting for D Team. So D Team should vote for Q Team and Q Team for C Team. And someone else wrote Q Team, got it. I get it. Mm-hmm. By spreading out the votes, they're suggesting we make it a tie. Looks like Q Team agreed. Seems so. I guess Gab passed through Ward C to Ward Q and ended up here. It'll work! Now none of the teams will have to die. I wonder about that. What? The deadline to vote Угу. is in Іх дедлайн вельмі у апошні момент літаральна. We don't have much time. Іх няма моманту We рашаць. need to head over to the voting device. Ну і зараз ми голосуємо за Q команду, за команду D, і повинно бути все у What порядку. exactly did you mean earlier, Phi? I'm saying it could be a lie. Do you mean that Q Team is planning to betray us? No, I doubt it. That's what they intended. They didn't have to send Gab. They'd only have to decide to vote for D Team. Then you mean There's a chance that C Team will betray us. Maybe they're saying they'll vote for D Team, but actually vote for Q Team Why would they do that? to make us choose Q Team. If you think it's a good idea to spread out the votes, then your choice is easy, right? I'm just saying. It's a possibility. Вітаю, Орел. the deadline to vote is in 1 minute. what Так, should I тоді do? ми голосуємо. The fact that Я зараз Gab пробігуся showed ще up раз. means that we can assume Q Team's voting for C Team. So we have no choice but to choose Q Team. Угу. Otherwise, Our single vote could cause the death of all of C Team. Зараз яшчэ раз. У нас ідзе галасаванне у гульне забойства. У гэтым галасаванні кожная каманда павінна прагаласаваць, якую іншую каманду яны жадаюць забіць. Ёсць толькі адзін голас у кожнай каманды. Але нейкая каманда памрэ толькі тады, калі яна набярэ 2 галасы. Не галасаваць нельга, калі ты не галасуеш, ты адразу атрымліваеш 2 галасы. То бок гэта не варыянт. Ну, што яны прыдумалі? Яны прыдумалі дасылаць Гэба, старога сабаку, праз вентыляцыю, каб прагаласаваць па колу. То бок адна каманда галасуе, першая каманда галасуе за другую, другая за трэцюю, трэця за першую. І такім чынам кожная каманда атрымлівае па аднаму голасу і ніхто не загінае. У гэтым ідэя. Цмок, у будучыні чалавецтва прасунулася так моцна наперад, што мадыфіцыравала свой геном, каб цыцкі раслі пажыццёва. Нормальны варыянт такі. Так, яшчэ раз, у нас нататачка наша. У нас няма іншага варыянта. Мы каманда D, нам патрэбна прагаласаваць за каманду Q. Гэта тое, што перадалі на анатацыі праз Гэба. Давайте мы прагаласуем за Q, бо мы ўжо ведаем падзеі з астатніх каманд, таму мы галасуем за Q.
спрабуем пакінуць усіх жывымі. Але гэта ўсё можа быць пасткай. І у нас не хапае кавалкаў. Your vote has been accepted. Well, that was a good choice. Do you think it'll be okay? So long as Gab's note was the truth. All we could do was trust them. I suppose. 90 minutes have passed. Your time limit has Чи той же самий запис нам іде. As the next game will begin when you awake. Unfortunately, the team who receives 2 votes will be unable to participate. One final thing. You've gone through with the vote exactly as I commanded. You deserve a reward for obeying. The memory loss drug will not be injected into the brain. When you next wake, those who survive will be able to reflect the decision. Уявіть собі, зараз ніхто загинає. All members of a single team will perish as a result of the vote you entered. Pleasant dreams. А што калі... З-за таго, што мы не можам нармальна звязацца з іншай камандай, што калі ён можа падмануць нас і сказаць, што нейкая каманда памерла, калі яна не памерла насамрэч. Падзеі першага раунда скончыліся. Так. За якую каманду? У нас павінна адчыніцца адразу шмат блокаў. А што так да халеры? Давайте захаваемся. За каго? Давайте зноў галасаванне. За каго? Я не ведаю нават, які варыянт тут абраць. Тут шмат адчынілася адразу. Галасаванне. За якую каманду? С, Q альбо Д? Я буду абіраць фрагмент нейкі. Просто на свой выбор, але трэба браць каманду. Д. Пакуль што лідуе Д, бачу ў чаце. Д, Q. Хто яшчэ? Сюжэт по-рознаму ідзе і по-рознаму можна гуляць. Угу. Галасаванне Д. Пакуль што перавагае. Я не раблю галасаванне, таму просто я ўжо за зэра жадаю. На жаль, няма такога варыянта. Смок, што думаеш? У нас пакуль што перавагае Д. Я не чуў розніцы, таму няхай Д. Добра. Давайте, тут усе варыянты, там ёсць у іх нейкі пакой адпачынка. Тут нават рэвальвер. Нешта брутальнае. А ці ёсць розніца па тыпу, гэта залежыць ад таго, які пакой яны пайдуць? Ад гэтага залежыць, што як яно гэта працуе? Тут нармальна так варыянтаў. Угу. Тут усяго 2 варыянты. Окей, мы зараз з рэвальверам гэтым пойдзем. Просто цікава прыкладна гэта выглядае. Розныя падзеі. Добра, ідзем з рэвальверам гэтым. Там усё складаней. О, блин, чаму я не магу? Мне ж 2 разы націснуць. Так. Паехали. Калі паясняць, то спойлеру до халеры. Пабачым. Паглядзім, куды гэта пойдзе. The trash disposal. Isn't that what it's called on the map? Пакой са смеццем. 18:06. Wait, where's Vi? Куды Фі падзелася? I don't know. You don't know? У сэнсе? When I woke up, she was already gone. Maybe she managed to get out of this room. Do you think we can? Ага. It opened. Каб вы разумелі, яны іх вырубілі пасля галасавання. Іх вырубілі. І яны яшчэ не ведаюць рэзультатаў гэтага галасавання. Яны адразу апынуліся ў гэтым пакоі, і Фі кудысьці падзелася.
Спадарня у акулярах куды падзелася? Мы самі не ведаем. Зараз яны пабягуць яе шукаць. Sigma, it opened. And? Well, I didn't really expect it to, so. Vi! What the hell are you doing in there? Cutting my next album? What do you think I'm doing? I'm locked in here. You're locked in? Why? How should I know? This is where I was when I woke up. Stuck inside this incinerator. Ого. Яны зараз у пакоі, яны зараз знаходзяцца ў пакоі, дзе яны зжигаюць смецце у гэтым бомбасховішчы. І яна, Фі, літаральна знаходзіцца ў пакоі, дзе яго будуць зжигаць. Hang on, we'll get you out now. Яшчэ адзін мур з цягліцамі. Так, вельмі намацаваная такая лабараторыя. Не лабараторыя, бомбасховішча. Is there a keyhole? I don't see one. Probably an electronic lock. І немагчыма адчыніць дзверы. I've got a bad feeling about this. Incinerator startup will now commence. Incineration in 30 minutes. Так, і спаліць праз 30 хвілін. It's gonna be okay, Fi. Stay calm. You're the one flailing and freaking out here. Anyway, we have to do something. Either stop the incinerator startup. Або не даць яму пачаць, альбо адчыніць дзверы. Okay. I'll see if I can do anything on this side. Надо будзе шукаць, ці ёсць магчымасць адчыніць неяк. Hey, I'd like to avoid the worst sunburn of my life in here. Let's hurry. Right. Што мы можам зрабіць? Як гэта ўвогуле выглядае ў гульні? Ага, пошук. Я магу нейку взаимодейнічаць. У мяне ёсць... Ці ёсць таймер нейкі ў гульні? Няма ніякіх прадметаў. Я захаваўся. Давайте захаваемся ў гэты момант. На асабістае захаванне пакіну гэта. Так. Што у нас тут? Некія... Нейкая монетка. Што ён тут робіць? Калі пераключаць гэту частку, змяняецца літара. Ага, можна змяняць. Ад А до Z. 3 літары. Калі пабачым 3 літары, будзем нешта з гэтым рабіць. Так, нам не хапае інфармацыі больш, ідзем далей. Які год? 2025. Велізарная кнопка стоп. Вось, на жаль, такой няма. На гэтай кансолі ўвогуле ні халеры няма. Што гэта? Яно зачынена. Гэта адсюль дастаюць пылаў. Але тут можна ўвесці нейкія лічбы. Нешта грам. Гэта нешта, што можа важыць не больш за кілаграм. Окей, добра. А ты што тут у нас робіш? Ага. Рэвальвер. Які не дастаць. Ён зачынены. Нічога мы з ім не зробім. Ты у нас што такое? Якая штука. Добра. Якая прыгажосць. Што это такое? Навошта ты... Я не ведаю, як павінен працаваць, але выглядае так, быццам бы мы нічога не бачым, гэта проста маска. О, блин. Там пачалося. Зараз... Ух ты ж, ё! Що понеслося? Як мне гэта ўсё выдаляць? Каб вы разумелі, я не вельмі часта
скарыстаўся магчымасцю баніць. Даць лыжку, да каб я ведаў, як гэта хутка даць. Давай паспрабую. Падаецца, вось гэтае будзе. Вось. Арыгана, мне падаецца, ты атрымала лыжку. Мне як пайшло было паведамленне, у мяне ў чаце стаіць самая слабая па тыпу аўтаматычная банілка. Ну, не банілка, а па тыпу выцішэння. Ага. Арыгана пайшла. Арыгана за працай. Вы назірайце. Цудоўна. Дзякуй вялікі, Арыгана, бо я не ўпэўнены, нават, дзе мне з майго боку зараз гэта хуценька зрабіць, бо не вельмі зручна. Дзякуй вялікі. Цудоўна. Добра. У нас ёсць... Што з мы гэтых каляроў можам пабачыць? Няма. А тут ёсць рыштунак нейкі. Яно зачынена і неяк зламана, я так разумею. Пачакай-ка. Так. Мы не можам і яго нават адчыніць. Цудоўна, окей. Што мы можам яшчэ зрабіць? Там унізе... Не, унізе нічога не. Friendly Fire там адбыўся. Так. Паведамленне. Трошечки зашмат выдаліла. Вулчара, мои балы не пайшлі нікуды. Вы бач. Оу! У мяне зараз дрэннае адчуванне. Я выбачаюся. Я бачу. Гэта моя памылка. Я перезагружаў літаральна перад самым стрымом я запускаў перезапускаў комп, і у мяне бот не працаваў. Дайце мне хвіліначку. Я зараз усё закіну. Выбачаюся. На Firewatch у нас вышло 500. На Among the Sleep у нас ушло 200. $700 на Among. Это гляну. Я бачу тільки 200. А, ні, я так бачу 700. Накладно. Зараз хутенько все виправимо. І анекдот у нас 200, так? Так, 200. О. Добре. Вибачаюся за замінку, бо одразу у чатик набігла і ботів, і яшчэ у мене не працювала голосовалка. Вибачаюся. А як адмяніць фіг знойдеш? Ну, я, на жаль, не ведаю. Мне трэба сидзець, карыстацца гэтым, глядзець. Так, вяртаемся. Што у нас ёсць яшчэ? Нейкі прадмет тут стаіць. Ага, разак. Разаком мы можем отчинить. Давайте попробуем. Давайте об'єднаємо його. Так. Що я повинен? Drag the item. Combine to the center. А, ось сюди. Нельга? Добре.
Я думаю, яго можна будзе проста разрэзаць. Дзіўна нейк. Нешта дзіўнае з падлогай тут. Ці я не магу ўзаемадзейнічаць з гэтым, добра. А тут у нас што? Нейкая кнопка. Якую можна адчыніць, калі б у нас быў рыштунак. Тут надпіс «Стоп». Але патрэбны ключ, які падыдзе сюды. Окей. Я зараз зразумеў, Evil Dive, і калі ты гаварыў пра тое, што можна гэта самае пра тое, што гэта хутчэй escape room, чым нешта такое. Бо ў гэты момант... Так, мы ў гэтым акулярамі можам бачыць у іншым свеце. Пластик. У гэтых акулярах мы бачым 3 літары. Мы бачым 3 літары... О, 3... Так, зараз, по парадку. 3 літары мы можам змяніць на тик. На тик. Падаюся гэта яно. Оп, што мы зрабілі? Зараз усё згарыць? Правильный отказ. Ага, частково чынілася. Можа яна нешта зможа там даведацца. О, дзякуй вялікі, Арыгана. Не знайшла, як адмяніць выдаленне паведамлення і падрыла сапку. Дзякуй вялікі. Так. Нам патрэбна вось гэтае сімвалі. Я ведаю, што яна падказвае. Колькі будуць важыць гэтыя самыя 2 балты і отвертка. Ёсць што-небудзь? Што-небудзь яшчэ? Добра, тут мы нічога не можам зрабіць. Засталося яшчэ куды-небудзь. Можна выйсці? Добра, мы не можам пакінуць гэтае месца. Можна паглядзець за Фэй. О, дзякуй вялікі. Бо штосьці можа быць з яе боку. Яна можа, у яе ёсць гэтая отвертка. Тут ёсць станцыя, вось на якой можна ўзважыць 133, але гэта недастаткова. Трэба ведаць, колькі важыць яшчэ балты. У смецці ёсць балты, каля ласачка, а? Мне балтоў не хапае. 2 балты ўзважыць. Што гэта? Вось гэта месца, дзе можна перадаваць. Мы можам абменьвацца рэчамі. Перыядычна. Балты. Блин. Нешта пад столю вісіць. Дзе? Я не бачу пад столю нічога. На падлозе таксама. Што ты такое? Тэрмометр. Навошта тэрмометр унутры? У мінулым пакоі. Добра. О, блин, не тое. Пад столю гэта вісіць рэвальвер. Толькі я нічога з ім зрабіць не магу. На жаль, пакуль што. Можа яшчэ нешта пропусціў?
Не, под столем больше нема нічога. Гэта быў толькі рэвальвер. Мы же не можам ніяк перадаць гэтае самае балты, якія тэарэтычна яна можа нам даць. Яна можа перадаць нам отвертку праз вось гэтае месца пылавіка. Пылавой скід. Але для таго, каб яго адчыніць, трэба ўзважыць одну отвертку і два балты. Яно неяк зацыкліваецца само на сябе. З яе боку павінна быць дзесьці балты гэтыя, якія можна дастаць. Блін, не тое. Балты павінны быць за яе боку. Дзесьці. Адсюль выйдзе агонь. З яе боку, мне падаецца, нічога няма. Толькі смецце і ўсё гэта. Не, я літаральна не бачу нічога. Ну, дзверы, вядома, не адчыняцца. Я на што разлічваў. Добра, глядзім з іншага боку. Зверху можна перадаць і адкруціць металічную сетку на кнопцы. Яе магчыма было бы перадаць вось праз гэтае месца, але для таго, каб яе адчыніць, мне нужно ўвесці правільныя лічбы на гэтым замке. На гэтым замке трэба нейкую колькасць у грамах. З акулярамі я дакладна ведаю, што мне патрэбна не падыходзіць. Ну, я так і думаў. Не падышло. З акулярамі я бачу, што мне патрэбна отвертка і два балты. Балты ёсць там? Блін, я ж некалькі разоў глядзеў. Бо з яе боку павінна вось дзесьці гэтыя балты ўзяць. Я бачу толькі 4 вось тут, на гэтай частцы. Але іх... Блін, яна мяне проста переключае сюды. Так, яшчэ раз шукаем балты. Вось гэта, яно не кідаецца ў вочы. Добра. Один болт. 188 фунтаў. Не фунтаў, так, фунтаў. Мы можам альбо выкарыстаць проста лічбу 188, альбо пакласці гэтыя балты. Колькі яны важаць? 22, 155, а не 188. Кожны по 11 граммаў. Чаму тады 188? Добра. $155. Гэта то, сколькі важыць два балты і отвертка. Адчынілася. Мы зараз можам передаваць рэчы праз яго. Мы перададзім нам адвертку. О, не тое. Не атрымаецца, мы ж не пролезем. Так, дзе яна там? Узялі яе. А чаму яе нельга перадаць? Это Райдалер 3? Нет, не, гэта Хелдайверс першы. Фунты грамы розныя? Ну, можа, не ведаю. Тут хутчэй за ўсё, тут сападае лічба. Ну так, 188, можа, блин, я не можу гэта пераводзіць. Дзіўна. Чаму я не могу перадаць туды адвертку? Я лічыў, што магу. Што я зрабіў не так? Камбінаваць. Добра, давай. Пробуем зараз. Камбінаваць. Але мне трэба перацягнуць прадмет, якім камбінаваць. Я ж не так працую.
Аб'яднаць можа разам з усім. Не? Не, не. Добра. Ну, самае відавочнае, мы павінны перадаць вось праз гэтую месца, перадаць нашу адвёртку, бо яна нам тут патрэбна. Можем я? Мы можем ёй нешта перадаць. Рызак. Яна можа... Так ладно, мы можем ёй перадаць. Усё добра, я зразумеў. Усё зразумеў. Мы перададзім ёй гэты бокс. Скрыню. Яна скрыню можа адчыніць сваёй адвёрткай. І тут нейкі пазл. Цудоўна. Якога хера? Што? Пачакайце-ка. Гэта ж гэты... Мы, карацей, у Resident Evil рэзка пераходзім, так? Нам патрэбна сумясціць гэта неяк. Я магу паварочваць іх? Так, магу. 1 фунт 453 граммы. Дакладна там нешта наблыталі. Мне падаецца, гэта блытаніца ў гульне проста. Ну, давайте паспрабуем. Так, пакрыху. Блізка адна да адной могуць у нас быць. Гэта не падыдзе. Это таксама. Я зараз вугал той у верхнім баку. Бачу. Вось гэта так. Вось гэта ідэальна сюды стане. Тады сюды можна вось гэта паставіць. Не сыходзіцца ў мяне. Трошкі зусім. Добра, я нешта не тое зрабіў. Магчыма, вось... Не, так не атрымаецца. Backpack Simulator. Так. Сапёр. Тут усё адразу панеслася. Так, ну тады хутчэй за ўсё вось так будзе. Бо гэта адзінае, што можа сюды трапіць. Вось ты у нас ідзеш, родненькі, вось сюды. Гэты ніяк нікуды не палезе. Вось гэты сумяшчаецца сюды. Вось так і вось так. І ўсё правильно. Добра. І ўнізе нешта адчынілася. Нататка. Запоўні needle, гэта ігла. Max out the needle. Запоўні іглу. Альбо палепшы... Што? Ага, запоўніць іголку, не іголку, а ў сэнсе стрэлку на нейкім тэрмометры. Добра, давайте пераключымся і паглядзім. Так, пераключыцца. Яе запоўніць трэба. Так. Але ёсць тут манетка нейкая ўнізе. Манеткі ў нас няма. Манетка. Невядома што. Знову пранем наши гэтыя. Іх можа нешта... Ну, не, мне падаецца, нічога нового мы тут не пабачым ужо. Так, думай. Добра, што таймера няма, я, блин, тут на сцену бы полез. Так. Ну, ёсць таймер, але у іх літаральна 30 хвілін на это. Ці можам мы перадаць ёй рызак? Увогуле, што рызаком мы можам зрабіць? Давайте паспрабуем узаемадзейнічаць з усім рызаком. Не, тут рызаком мы нічога не зламаем. Давайте адвёртку паспрабуем перадаць зараз. Альбо гэта толькі ў адзін бок працуе. Ага, мы не можам, то бок гэта толькі ў адзін бок, літаральна. Яны могуць даць штосьці Фі, а Фі не можа нічога аддаць. Звычайна будзе на атамнай станцыі. Так. Ведаеце, раніцай прачнуўся і вось апынуўся, цябе могуць забіць. 188 фунтаў.
Гэта важна. Гэта прыкладна 85 кілаграмаў. Што гэта за вага? О, магчыма... Сігма, колькі ты важыш? Так, ён важыць 158. Зіро, давай. Не Зіро, а гэты. Стань на вось гэтую пліту нейкую. Блін, а можна яго заставіць неяк? По типу, хлопец, стань, кай ласка, тут, не? Я упэўнены, што ён павінен стаць вось тут. У жанчын такое не пытаюць, а мы пыталі ў мужика. І ён не адразу адказаў. Ён стане, калі будзе магчымасць. Добра. Тады пакуль не кранаем гэта. Нам трэба запоўніць, як там сказана, гэтую самую, каб яна да максимума стала. Тут ёсць монетка. Адкуль мы можам дастаць монетку? Можа яна быць тут? Увогуле. Мы да яго не дацягнемся. Як усё складана. Так, думай. Што яшчэ у нас? Яблоку. Яна прывіншана, і я дакладна не магу рызаком гэта ўсё зрэзаць. Можа рызак ёй перадаць, яна можа нешта зрабіць? Давайте паспрабуем. Але ж, блин, гэта ў адзін шлях. Давайте захаваемся. Я не ведаю, гульня дазволіць мне гэта ці не, калі гэта нават памылка. Я не жадаю правяраць. Вось гэта. І нават у яе дадаўся разак. Што ім можна парызаць? Дзверы? Не. Температура. Это можно подвысить. Температуру можно подвысить. А где термометр будет? Вось на яго можем так и выкарыстаць. Заполнили. Так, вось як мы заполнили иголку. Так, яны звязаны. И что? Что с монеткой? Монетка выпала отсюда. Зашибись. 777. 3 семерки. А ці есть у нас место, куды можно увести гэтыя 3 семерки? Может, это реально сюда подойдет? Нет. А, яны нешта говорили про эти самые. Куды можно засунуть, мне падаецца. Не стае не трэба, добра. Можна запытаць, колькі ён зарабляе. Я нагадываю, ён з будучыні. Хутчэй за ўсё не зарабляе. Монетку тую зараз ставіць. Давайте яшчэ раз. Можам монетку закінуць. Давайте паспрабуем просто прадметы пазакідваць. Бо можа у гэтыя ачкі можно закинуть внутрь. А, яны не пролазить, яны велизарные. Добра, монетку. Эй, Фи! Там зараз размова такая. Блин, яна вельмі короткая была. Эй, Фи, жадаеш гэтую монетку? Яна такая, не! Ну и добра. Конец размовы. Так. Я не ведаю толькі адное, што... Я запомню нешта ціка, я не памятаю, што я з гэтага атрымаў. Термометром мы таксама разабраліся. Я не бачу, куды можна монетку гэту всунуць. Там яны ўзгадвалі штось. Мне пытаецца, гэта вось у рэвольвер там пойдзе гэтая монетка. А, монетка! Я магу адчыняць... Я ведаю. Я магу монеткай паспрабаваць адчыніць вось гэтай балты. Цудоўна. Ці трэба націскаць чырвоную велізарную кнопку? Патрэбна.
Оу, что за холера? Ух. Давайте заховаемся. Нам не падабаецца мне, куды гэта ідзе. Чубоку да гэтага не падыходзіла, не. Мне падаецца, у задніцу Зера гэтая монетка бы ідэальна падышла. Нічога не адбываецца. Але павінен сесці велізарны хлопец. Бо яго вага падыходзіць. Узгаранне праз 3 хвіліны. Ён па ваге размяркоўвае, хто сядзеў. І ў гэты момант упаў пісталет. Як яго можна магчыма адчыніць? Тут нешта. Гексаганальны замок. А што можа туды падысці такога? Ці магу я літаральна ўставіць гэты замок? Гексаганальны. У отвёрткі, мне падаецца. Шаруповачка. Давай-ка. Яна можа чыніць для нас замок. Вось, ніжняя частка падыходзіць ідэальна. Яна і будзе нашым ключом. Цудоўна. Тады... Але ж... Пачакайце-ка, я нешта... Пачакайце-ка. Яна дастала пісталет адтуль. А мне што рабіць у гэты момант? Што за чыр... А, я могу вытягнуть. Так. Все, мы можем вытягивать это назад. Мы пистолет отрымали. Я не зразумела разумею, что из этой размовы. Восемь револьвер. Карина поспел потрапить у фотель, я только з шопчиками дошла. Ён тут карацейка, як толькі мы націснуў чырвоную кнопку, з'явілася вось гэты фотель. Так. Гэты фотель падыходзіць па ваге літаральна, ён спецыяльна зроблены пад яго памеры і пад яго вагу. Ён сеў на яго, ён яго зачыніў на гэтым месцы, ён зараз не можа паварушыцца. Мне падаецца, гэты рэвальвер ідэальна падыдзе вось сюды, ён падыдзе як ключ. Так. Оу. Окей. Ой, не говорите, что зараз выбор будет. Так. Зараз будет выбор, альбо забить его, альбо не. Распавяду вам гісторыю о мінулым. 17 гадоў таму жанчына была забіта. У результате мужчина быў абвінавачаны, хаця і не зрабіў гэтага. Ён не забіваў яе. І за гэтага яго жонка пакончыла з сабою. Водитель таксі памёр у інцыдэнце, разбіўся на машыне разам з яго пасажырам.
Этим самым лекаром, не лекаром, surgeon, і хірургом, ось. Дзіцяці, якое чакала аперацыі, таксама памёрла. 6 чалавек разам. Чаму гэтыя 6 чалавек памёрлі? З-за слімака. Адзіны слімак забраў жыццё 6 чалавек. Не проста 6, але 6 мільярдаў. 6 мільярдаў страціў жыццё ў рэзультаце аднаго слімака. Зараз правілы. Карацей, 3 патроны сапраўдныя, 3 не унутры гэтага рэвальвера. Дзверы яны адчыняцца ў момант, калі яно пачуюць. Дзверы спецыяльна зроблены так, каб пачуць выбух з рэвальвера і адчыняцца, як толькі яго пачуюць. То бок, калі націснеш, ёсць 50 на 50 верагоднасць таго, што ён выжыве. Але дзверы ў любым выпадку адчыняцца. У незалежнасці таго, ці будзе ён сапраўдны патрон ці не. Ну, выбару няма. Трэба страляць з рэвальвера, бо... Альбо абодва загінаюць. Пачакай. Не, зараз є варыяцыя яшчэ. У гэтай сітуацыі ёсць два варыянты падзей. Альбо мы гарантуем жыццё аднаму чалавеку у гэтай сітуацыі. То бок ён гарантавана... Не, гарантавана выжыве альбо адзін, альбо другі. Але ёсць верагоднасць, што выжывуць абодва у сітуацыі, калі я выстрелю. There's no time, Diana. Pull the trigger. What? Ён нават згодны. Logically, which one has more to gain? If we don't pull that trigger, I'd obviously stay alive. My chance at survival would clearly be 100%. But then it'd guarantee Phi's death, as her survival rate would be 0. What happens if we do pull it then? The incinerator door would open and Phi escapes. Chance of survival, 100%. And this choice still allows for the possibility that I may live. Blank round. My head doesn't suddenly have a new home. It's 50-50. So you understand, right? It's either 100 and 0. Ён літаральна прагаворыць тое, што я зараз прагаварыў. It's obvious which one is the wiser choice. How dare you not even consider everyone else's feelings, Sigma? What if the shot is a live bullet? Do you really want Diana to end up blowing your head off with her own hands? But, Phi, if I don't pull the trigger, you'll... Don't worry about me. No! Diana, please, listen to me. What would be the most ideal outcome from this? Isn't it obvious? That both of you stay alive. Okay, then think. Which one of those choices has that result as a possibility? If you don't pull it at all, one of us will definitely die. If you really want to save both of us. I'll have to pull the trigger. Diana, no! You shut up! Incineration begins in 20 seconds. Don't worry. Just trust me. No, don't do it! Ну, тут без варыянтаў.
Ну, ён мае рацію. Гэта жорстка, але... Я захаваю... навошта захоўвацца? Там же ёсць магчымасць скокнуць у любы выбар. Ну, нічога, я просто захаваўся. Всё равно страляю. Ау. Ау. Incinerator door is open. Incineration process terminated. Sigma? Sigma! Hey, you alright? Are you hurt? Oh, Уф. damn. My ears really hurt. They're killing me. That might have ruptured my eardrum. Ау. Діана тут повинна бути. Це повинна бути добре. Але я на шоку хутчэй за ўсё так. What the hell were you thinking, Diana? Why did you pull that trigger? Тому що це був один варіант, у якому обидва виживають. Got lucky that it was a blank. But if it'd been live, then Sigma... Hey, it's all right. Everything turned out fine. There's no way I'll accept that the end justified the means. Listen, Sigma. Diana made the decision. It was her choice to pull that trigger. That means she didn't care that there was a 50% chance you'd die. So, where are you going with this? It was to save you. And she did. She saved your life. Hell, you should probably be thanking her. I didn't ask for any help. Now announcing the current casualties. Q-Team, Q, Mira, Eric. These three are now deceased. Чому команда Q As a померла? result, 3 X-passes will be Воу. I kill fool. That is all. Damn. I can't believe it. Чому? So, because of the vote at 1330, they were executed. But even Q. He had to deal with a handicap. He probably didn't even realize something was wrong. Чому команда Q загинула? Як таке магчыма? О, What's wrong? Diana! You too? это хутчэй за ўсё бранзалетка зноў. Уводзіць наркотыкі ім. Happening. I think we were poisoned. Атручаны? Probably Якім while we момент? were asleep. Why? Who really cares right now? We only need to save. Габ? Gab! Wait! These are. Там ёсць нейкія медыкаменты ў яго. Антидот. Будь ласка, выпейце іх акана. We're saved! Gab! He brought us the antidote! Воу. Come on! Let's drink these! Wait! Hold on. What did it say on the note? These are the antidote. Please drink them. Akane. Адкуль яна ведала, што нас атруцяць? It's fine. It's from Akane. We can trust her.
The handwriting is definitely hers. Накладно яна. Carlos could have threatened her to write it. When we voted, Carlos chose Q Team. Their note said that they'd vote for D Team. Then that whole note was a lie. Я ж не пераблытаў каманды, я правильно ўсё But прагаласаваў? it's not a stretch to imagine that Carlos intends to kill all of us. If we get knocked off, then C Team can get out of here. So you're saying that these aren't an antidote, but Exactly. They might be poison. No. I can't believe that. We already had a concoction pumped into our veins that's killing us. Why Удобный bother выбор. doubling down on the poison? Let's Мы зараз count on паміраем C ад Team. атруты, і нас можа выратаваць нейкі антыдот, які магчыма быць яшчэ We адной don't do атрутай. anything, we'll... You choose. Diana, you saved all of us before. I trust you to do it. Што так паварам, што так. Альбо у чымсьці з гэтага ёсць хлусня. Вось у чым праблема. Альбо хлусня ў антыдоце, у якім у гэтым выніку зараз разважанне. Калі гэта антыдот, адкуль яны ведаюць, што нас атруцілі? Калі гэта не антыдот, то нас могуць зараз спрабаваць забіць, то бок можа статус сам па сабе пройдзе. Ну, пройдзе гэта адчуванне. Чамусьці, я не ведаю. У мяне няма нічога, каб пацвердзіць гэта. Я бы выпіў, бо гэта дакладна Амана. Верагоднасць таго, што яна падманула, ніжэй зараз. Просто, ну, таму што калі гэта дакладна Амана, мы ведаем, што гэта Амана, то тады, калі гэта праўда, то Амана на нашым баку і хутчэй за ўсё ў парадку. Таму давайте вып'ем, паспрабуем. Але мне падаецца, тут ёсць, можа быць, усё заблытана. І вудай, там сюжэт заблытаны, ўсё добра. Мне падабаецца, яно даволі заблытана. Давайте зараз давайте п'ем. I'm gonna trust in C Team too. I still don't get it. What in the world is C Team thinking? Did they have a fight? You mean Akane and Carlos took opposite stances? That's the only explanation that makes sense. Akane sent Gab with the antidote in order to save us. But that would have been an incredibly unfavorable outcome for Carlos. If that wasn't what he wanted, then he wouldn't have voted for Q Team. Aren't you thinking too hard? I really doubt that Carlos intended for Q Team to be executed. How can you be so sure? Well, he's an honorable firefighter who saves lives. Simple-minded as always. We've only known and lived with him for 5 days. How could we have any idea? Я зараз думаю, я даю їм. Давайте я трошку припиню і розважання своє поділюсь. Карацей, зараз у меня голова узрывается, але моя думка. Нас падманулі з галасаваннем, результатамі галасавання. Нам далі результат, але насамрэч каманда Q не памёрла. Гэта просто разважанне. Я не гуляў, я не ведаю сюжэту. Але зараз, калі думаць, варыянт, калі вось яны зараз сядзяць і разважаюць, яна Фіі сядзіць і разважаюць на тэму таго, чаму антыдот прыйшоў. Бо антыдот яны давяраюць Амане. І Амана падпісала, што па тыпу гэта антыдот, выпіце яго. І мы выпілі, і гэта рэальны антыдот. То бок Амана альбо сама, як жадала, напісала, альбо яе прымусілі гэта напісаць. Ну, тут без розніцы насамрэч, так? Вось, яна сама адправіла і даслала нам антыдот.
пытанне, што ў гэтым не сыходзіцца тое, што мы прагаласавалі, як было запланавана на гэтай хустачцы, якую перасылалі паміж сабой. Тэнчык адпраўляе на Hollow Knight 500. Я спадзяюся, ўсё добра даслалася, бо сёння бот трошачкі не працаваў. Дык вось. Калі разважаць так, то у нас атрымаецца сітуацыя, калі ўсе галасавалі за наступную каманду. У наступная кожная каманда атрымала па аднаму голасу, і такім чынам ніхто не памёр. Гэта тое, што мы рабілі. Але чамусьці каманда Q памёрла. І гэта значыць, што ў галасаванні альбо мы абралі як лідары, мы лідар каманды абралі, і нейкім чынам падмяніўся рэзультат, то бок, напрыклад, назвы каманд не супадаюць з рэальнасцю, такое магчыма таксама. Альбо нехта сказаў, што будзе нехта з лідараў, за якіх мы кіруем, сказаў, што будзе галасаваць за одну каманду і прагаласаваў за іншую. Калі з пункту гледжання гэтай камандай і лічыць, што каманда Q памёрла, мы прагаласавалі за каманду Q, так? І гэта значыць, што толькі каманда C галасавала за Q таксама, і з-за гэтага яны памёрлі. Альбо яны ж не ведаюць, куды галасавала каманда Q, так? Каманда Q могла не прагаласаваць. Гэта таксама магчыма. Вось. Пытанне да халеры. Тады, калі падстава ў Карласе, які лідар каманды C, якая прагаласавала на забойства, гэты Карлас гуляе ў двойную гульню, але ж ні халер невядома. І я лічу зараз аб тым, што Q не памерла. Тады ўсё сходзіцца. Ці выбар гэта проста ілюзія? Магчыма, то таксама варыянт. Я лічу, што Q не памірала. Маё меркаванне. Таму тады будзе ўсё мець сэнс. Па тыпу Q ўсё яшчэ жывыя. Але, напрыклад, Q скажуць, што памёрлі каманда C, каб не давяраць камандзе C. Альбо камандзе C скажуць, што мы памёрлі. Вось гэта наша каманда D. Вельмі складана, вельмі заблытана. Мне падабаецца. Давайте даглядзім гэты фрагмент. У нас ужо даволі зацягнуўся стрым. It's just not that easy to see a person's true self. Even yours, Vi? Yeah. Does that mean you're hiding something from us? Yes. What is it? Я што ж ты Don't хаваеш? laugh, okay? My hair is actually red. Мае валасы насамрэч чырвоныя. Што? I said not to laugh. But, I mean... It's a big deal for me, okay? I have a complex over it. So that Okay. color... It's dyed. Яна пакрасіла свае валасы, I але figured I чамусь для would гэта вельмі something важна. Well, I'm a redhead too. Yeah. You're being rude to Diana. Well, it looks good on her, of course. I mean, try to picture it. My face, but with red hair. А ніякай праблемы. I think it'd be super cute. Чаму я гэта так бянтэжыць? It'd be a good look Можа for яна зэра? Ну добра. Я так разумею, гэта канец гэтага фрагменту. А не, яшчэ не. Good. It seems you three are okay. Zero. It's good for you to rejoice while you can. You can look forward to a dark future ahead. What does that mean? Now it is time for you to sleep. Зараз нам зноwu введуць наркотики. When you wake, know you will have no memory of these past Яны не будуць памятаць. Ага. pleasant dreams. З-за гэтага, з-за таго, што нам сціраюць памяць за апошнія 90 хвілін, мы не будзем памятаць гэтага ўрыўкай, то бок таму невядома, у якім парадку адбыліся якія падзеі. Яна рэп? Магчыма. То бок, калі мы абіралі, тут я браў адзін з магчымых варыянтаў, якія буду гуляць. Але ж з-за таго, што мы ў кожным гэтых урыўкаў... Ой, блин, нормально пачаў. У кожным гэтым урыўке не будзем ведаць, што дакладна адбываецца, то яны не ведаюць рэзультатаў папярэдніх, то бок яны не звязаныя паміж сабою, але адбыліся. Цікава, калі бы тут адзін з персонажаў загінуў вось у гэтым моманце, дакладна, то што было бы з іншымі кавалкамі? Таму што я бачу тут, ва ўсіх акрамя вось гэтага кавалка, я бачу, што
фі з імі, то бок фі вось на гэтым кавалке, на гэтым справа ўнізе і яшчэ ніжэй. Толькі на гэтым не бачна, што фі жывая, то бок калі бы мы забілі фі, што бы адбылося з імі, яны бы заблакаваліся проста як немагчымая падзея, альбо проста парадак дзеянняў, то бок гэтая падзея адбываецца пазней за ўсе. Тут вельмі шмат кавалкаў, якія можна рухаць паміж сабой, было бы цікава. Так. Галасаванне было 12, а ўжо 19. Так. То бок гэта магло быць апошняй падзеяй. Цікава. Мы на гэтым будзем скончваць, бо наступны кавалак, калі мы пачнем, ён таксама будзе прыкладна на хвілін 30, можа 40-50, я не ведаю, яны тут даволі вялікія. Вось, але гэта вельмі цікава. Я вельмі зацікаўлены ў гульне, тут шмат чаго можна паглядзець яшчэ. Так, як мне тут назад сысці? Ёсць магчымасць у мяне? У мяне, падаецца, няма, так? Это ўвогуле усе падзеі. Гэта у дрэва ўсіх падзей. Окей, добра. Цудоўна. Усё можна прайсці, усё можа або не можа быць звязана. Цікава. Тут літаральна зроблена ўсе кавалкі незразумела па тыпу, які час увогуле. Ну, у іх ёсць гадзіннікі, але гадзіннікі могуць быць проста пасткай, то бок яны ўвогуле гадзіннікі падказваюць неправільны час. Пасля галасавання гэты кавалак, не першы. Тут ёсць яшчэ адзін, які адбудзецца перад гэтым. Але яны для персанажаў гэта невядома. Яны не ведаюць, што адбылося, бо ім сцёрлі памяць у гэты момант. Цудоўна. Окей, добра. Давайте на гэтым я буду скончваць на сёння, а я вас перадам далей. Давайте паглядзім, хто у нас што робіць. Я яшчэ хуценька праверыў Hollow Knight, ці правільна ён запісаўся сёння, бо была праблема ў пачатку. Так. Hollow Knight бачу. 500 пунктаў. Цудоўна. А у нас зараз... Я бачу, ваўчок зараз нешта малюе. Дайце зазірну да яго, што канкрэтна ён малюе. Пакуль незразумела, ён там некую нагу малюе. Дадае колеру. У нас яшчэ і куткі займаюцца, гуляюць у Garden, пачакайце-ка. Garden of Banban, я не ведаю, што гэта такое. Выглядае як невялічкі хорар. Калі цікава, завітвайце да і куткі. Малаточак зараз гуляе ў Darkwood, і Nine Ravens малюе мыша пачакайце-ка, блин. Голова. Павука. Пацука павукі. Пацука. Не, блин. Павука мыша. Мыша павукі. Вось, голова. І ўсё. Так. Давайте я да малатка ўжо учора адпраўляў, але мне падаецца, Darkwood вельмі цікавая гульня, калі я зараз правільна памятаю. Так, вельмі змрочненька. Зараз цудоўненька пойдзе пасля. Я сёння паўтару тады рэйд на малатка, бо вельмі супадае па тэме. Хаця, не, давайте я вас сёння адпраўлю да Nine Ravens. Калі што, завітвайце да малаточка ў яго Darkwood. Зараз будзе сама цікавая рэч. Вось. І я вас пакіну на мышапавуках. Дзякуй вялікі, і пабачымся ў панядзелак. Добрага вам вечара.